Запіс. Вось. Пачаўся запіс па новай. Так, добра. Для тых, хто будзе глядзець гэта на ютубе, у вас стрым просто пачнецца з гэтага моманту. Насамрэч прайшло яго, можа, хвілін 5-10. 5. Ну менш за 5 хвілін прайшло. Ну і цудоўна, што ў гэты момант разарваўся, таму што аб'ядноўваць два стрымы ў адзін гэта даволі душная штука. Вось. Карацей, так, я буду... Ну, па сутнасці, так, я расказваў проста, што ў нас было ў папярэдніх серыях, так што на ютубе не вельмі моцна чагосьці выбадзе, і пакуль расказваў, яшчэ збіраўся лупсаваць бандытаў пакрысе і... Ой, Майлз? Ты чаго? Майлз? Вось, лупцаваць бандытаў і крыху тлумач, што адбываецца ўвогуле. Як атрымаць кветачку? Кветачка ідзе за івент на твічы, і я не ведаю, яна мне ўжо даўно з'явілася, і, карацей, кожны тыдзень патрэбна глядзець мінімум там 3 стрымы, і яна пакрыху запаўняецца за колькасць стрымоў, неважна ў каго, там, па-моему, па 3 стрымы у тыдзень патрэбна глядзець, і тады яна апгрэйдзіцца яшчэ, яна пакрыху паляпшаецца. Вось, у выніку яна раскрываецца, не паказвала, ўсё яшчэ не паказвала. Просто да канца івента штосьці ён скончыцца ў канцы гэтага месяца, то бок у вас роўненька часу, але гэта на кампе. 3 ў тыдзень, так, ну вось, яна на кампе. Толькі, я не ведаю, у мяне як мінімум была. Вось, давайте я полупцую трошкі гэтых чэлаў. Там челы нават не заўважылі мяне. Ну, рэальна, не заўважылі мяне. Окей. Нормально. На кампе таксама не было. Ну, на жаль, я не магу, я як бы не тэхпатрымка твіча, твіч штосьці наляпіў. Я не ўсім далі. А як гэта працуе? Чаму не ўсім? Чаму некаторых ёсць, ні ў которых няма? 145 стрымаў недастаткова. Ну вось яно вельмі дзіўна. Я здзіўлены, што яно не ўсім. Ну, карацей, фішка такая, што вы глядзіце стрымы, і калі вы глядзіце стрымы, пакрыху паляпшаецца бейджик. Іх, ну, некалькі варыянтаў. Лухта вось такая. І гэта не той, каб ад колькасці стрымоў, гэта, тыпу, вось, была такая штука, што, тыпу, 3 стрымы ў тыдзень проста глядзець. Ось твои птушки. А я могу их вынести просто ось, типу? Минус птушка. А, божечко. Получили собачки, птушки. А, і все? Добре, далі рада. Sometimes I worry with all the terrible things that happen in our city. People be afraid to leave their homes, live their lives. But not today. And Spider-Bot's got him on the rope. Так, мы, па сутнасці, просто закрываем, я мимо бегаю, нешта. Вельмі заліпальна рабіць мелкія актыўнасці. Не ведаю, прям я падзаліпаю ў іх. Fear and Hunger. На Fear and Hunger адправляецца 1000. Так, вылетаюць гуні у нас толькі у
Опа, містеріум. Вось, вылетаюць гуні у нас толькі па чацвяргах. Я ўсё яшчэ не апдейціў галасаванне. Ой, зараз будем разбираться з гэтым чалом. Я ўсё яшчэ не абнавіў галасаванне, каб яно назад вылет запрацаваў. І ён будзе працаваць наступным чынам, што гуня, якая будзе на вылет, і ў яе будзе менш за 14 дзён, то яна не будзе вылетаць. Вось і ўся логіка. Так. Это бэджик, это частка фіча, якая была зарэлізена толькі для вельмі маленькай колькасці карыстачоў, таму што Twitch усё яшчэ бета-тэстуе я. Окей, добра, добра. Я просто думаю, што шкада тым, каму вельмі хочацца атрымаць гэтую кветачку. Вось. Дзякую вялікі за інфармацыю, Борис Геннадьевич. На Divine Original Sin 2000, на Lucky Tower Ultimate 1000. Дзякую вялікі. На наступным тыдні у нас не будзе стрымоў у панядзелак, аўторак і можа быць у сераду, але мы яшчэ паглядзім, як там будзе. Хутчэй за ўсё іх не будзе. А божухна. О! Вось, гэта я разумею. Вось, бачыце, з катом карацей касцюмчык ёсць. На Don't Start Together адправляецца 1000. Дзякую вялікі. Мы будзем дакладна з такім бегаць, але я зараз хацеў... Я хацеў нейкую штуку зрабіць. Што я хацеў? Мне нейкая была думка такая, типу, вось гэта патрэбна абавязкова зрабіць перад тым, як я залезу. Вось. Парыраванне... Вось, давайте. Пашкоджанне ў паветры падвышаныя і... вось тут гераічныя токены патрэбны яшчэ. Добра. Яшчэ што-небудзь можа палепшыць перад тым, як проста гэта на разбіццё ворагаў на хуткасць, скажем так, і гэта трошкі абмежавана. Так. Вось гэта мне супер падабаецца прям. Я бы хацеў яго толькі паляпшаць пры магчымасці. Токены гарадскія, колькасць ворагаў да 6 павялічыць. Вядома, жадаю. І рэдкія тэхнічныя запчасткі. Веб-грабер яны становяцца... яны электрычнымі яшчэ штукамі становяцца. Не, гэта не настолькі важна. Давайте веб-шутеры яшчэ. Death of the Reprobate. На Death of the Reprobate отправляется 100, дзякую вялікі. Ты ўсё яшчэ ў бета-тэсце, ну, яшчэ, то, ну, маленькая, толькі пачынаючая кампанія, вось гэта Amazon. Вось, варта з паразуменнем паставіцца. Death Stranding 2. Так. Добра, я думаю, гэта добра. Пачынаем. Зараз будзе бойка. Я прям полностью на яе пераключуся, таму што яна на таймере. Я не магу просто лупцаваць ворагаў, як мне захочацца. Будем спадзявацца, што нармальна дам радам. Што з імі здарылася? Так. Штосьці нейкія модифікатары яшчэ. Я не магу іх забіваць. Вось, яны сталі нармальнымі.
Знову гэта містэрію дзесьці. Ау. Okay, gotta take out the rest of them. Да ё-моё. Меня нават вынеслі вось так вось. В разделенных человеках и зеленых. Ну, не, гэта нейкі... Гэта паскладаней, чым папярэднія. І хоць усяго 20 ворагаў, але мне двух можа не хапіць. Нормально. Ну, зноў жа, гэта некаторыя з іх разлічана, што я прыйду значна пазней. Got news for you. To some people, I'm a villain no matter where I am. П'ять ворогаў усяго перамог. What just happened? Now back to the other guy. Это Ремеди напал на Сони, не, все нормально. Ситуация под контролем. Это містэріо. Але калі дакладна, не нават не ён сам, а нешта пайшло не так у яго прыладзе, і ён пытае дапамогі. Так, зноў. Okay, gotta take out the rest of them. Ми далі ради? Ми далі ради за 1,5 хвилини. Вау. Кажуть, що для більшої зручності на телефонах лепш карыстацца Чатыріно або Фрості, там прынамсі эмоткі 7ТВ патрабуюцца. Ну, для зручнасці галоўнае, каб стабільна яшчэ працавала, та эмоткі як бы хрен з імі. Так, ёсць токены, якія мне патрэбны. Я, па сутнасці, ў гэтыя эмпорыумы містэрыю хаджу, гэта дадатковы абсалютна контент, а я ў іх хаджу для таго, каб паляпшаць сабе касцюмчык, таму што вось гэтыя токены героя, якія там выпадаюць, яны прям, ну, іх мала дзе можна здабыць. Вось дадатковыя пашкоджанні разганяю яшчэ. Цудоўна. Базовыя пашкоджанні на 40% ўжо амаль падвышаны. Цудоўненька, цудоўненька. Гаджеты у нас скончыліся токены і ўсё астатняе, але вось яшчэ падвышэнне. Во, дарэчы, у гэтага самага, у Пітера ёсць паляпшэнне. А божакна, якая жэсць ёсць. Вось гэтую штуку паспрабую. Давайте, паляпшэнне... Там яшчэ закрытыя ёсць. Сімбіотны рывок. Ё-маё, якая лютая жесть. Сімбіотны удар. Ладно, окей, я максимально у Пітера там паляпшаў сімбіота, наколькі магчыма. Civilization 5. На пятую цивілізацію троїться 500. У мод-версії команди то працюють, то не працюють. Ну, лухтаненько. Spider-Man endorsement. Pro bono, of course. We're running out of capital here, and it's making Quentin quite anxious. Anyway, just a thought. No need to call back. Bye. Sorry, Betsy. We have a firm rule against Spidey endorsements. Might want to rethink that business plan. Зараз з поліпшенням пошкодження яны прям вносяться. Ну ладно. Не прям супер легко, але... Ось так. За значно меншую колькость ударов. Так, добренько. Зараз замість того, каб лётаць без мети, пайшлі якія квесты зробім.
Па-першае, давайте разберемся у Майлза ёсць квест Бібоп. Небачны вораг. Містэрыум яшчэ адзін разабрацца. Давайте Бібоп. Гэта квест якраз такі у Майлза з музеем. Музыкальны музей. Зараз у Майлза трошкі сваё жыццё, і ён сваімі справамі займаецца, і яго квесты ў асноўным не нейкія глобальныя, там, штосьці кагосьці, ну, нейкае, там, выратаваць увесь горад, там, вось такое. Калі бывае, то значна ў меншых памерах. Так. Вось. І што ён робіць? Ён зараз спрабуе выратаваць выставу, музей невялічкі музыкальны. Вось, справа ў тым, што яго абакралі, гэты музей, незразумела, каму гэта патрэбна на халеру, але сутнасць такая, што ён гэтых рабоўнікоў палову інструментаў вярнуў, але вось другая палова невядома дзе. І зараз ён шукаў наводкі яшчэ, каб па сутнасці разабрацца з гэтым. Мы зараз у гэтым дапаможам. Must have missed impounding a lot of this tech. So the phone number on the impounded truck was the pre-1970s kind with letters. Harlem 74321. Did the truck that got away have the same one? Yeah. But I'm not sure I'm following. Pre-1970s trucks were terrible polluters because they had no catalytic converters. My office did an initiative to get them off the roads. So there are now very few old trucks in this neighborhood. Si tuviéramos alguna forma de localizarlo. I got an idea. Nice work, Ma. Back in business. Добра. Маці ведае, што такіх грузавікоў, на якім скралі гэта самае, інструменты, такіх не толькі шмат у горадзе, таму што яны, ну, старыя грузавікі, і яны павінны былі пакінуць гэты самы газавы след, які павук можа адсачыць. Never ask. What should I wear? Here's black, Loki glam. Bro, let me focus. Right. Good luck. I can't believe people would do this. I was so excited about this exhibit. The whole museum, really. Look, this is an unfortunate situation I'm in here. I mean, you know how much I care about protecting Справа ў музея. Злева інвестар, які патэнцыйна мог бы укласці грошы ў выставу, але зараз, калі няма інструментаў, яму няма на што абапірацца, па сутнасці. Вось, і паліцыя спрабуе шукаць, але нам гэта патрэбна прям зараз. Што, я тут павінен спусціцца? Здорово. Working on some new leads. I'll let you know. Well, I've got business to attend to, but you know my feelings. For me, it's about Так. preserving the history at all costs. А потом вызначыцца, што гэта інвестары якраз такі ёсць той, хто гэта зрабіў. Smell that sulfur. Definitely from an old engine. Або, жукна. To identify the substance, Ладно. need to get rid of the Я contaminants. што? Во што я гуляю? Давайте, разваливаем по крыху молекулки гэтыя. Так. Здесь это здоровенный кавалок, и он сам по себе отвалится. Главное только правильно обрать вось гэтую. Не, он там яшчэ сшчэплены, вось тут. Вось, вылучили патрэбную нам молекулу. Aromatic hydrocarbon. This would never make it through a catalytic converter. Этилбензин. Hey, Ma, you were right. That truck was so old, it left a unique contaminant in its wake. Fantástico. У яго ёсць унікальны след, тады атрымліваецца, альбо, ну, і калі іх будзе, то ўсяго пара. Мы можам прасачыць просто за канкрэтна гэтым маршрутам. And save the museum. Разбураем газовый след, ну, літаральна. One thing at a time. Okay, I know. Well, be careful and let me know what you find. Точно.
Пік. Опаньки. Sorry, couldn't hear you. Anyway, we delivered everything we had. The rest of it fell off the truck. You better frickin' find it! I understand, sir. We'll keep looking for the last item. Ага, там нечто выпало навод их из инструментов. He's stiffing us. What did I tell you? No, he'll pay when we deliver the saxophone. Sucks. Саксофон некий был продёбанный. Nowhere. Settle down, idiot. Sky's loaded. Just need to make him happy. Добро. Пум. Get Spider-Man! А, это что еще? Блин, с подвышенной силой не имкненно они разваливаются. That's all of them. Let's open up that truck and get the rest of those museum pieces. Музикофіли, ну. Прям 0. Empty. Нічого у їх нема тут. Giving their boss whatever was in here. Все вже відправлено. To lead to that guy. Sounds like somebody's О, phone. телефончик забыли. Чарлі Паркер, його саксофон. Нічого не получив, поколи ви його не привезете. Добро. So I found the second truck, but it was empty. Oh no. But they lost one of the pieces somehow. Charlie Parker's saxophone. Oh, Miles. М. Head over to CJ Walker Park. Okay. Why? One of our interns said she heard a guy talking about a saxophone he found. I didn't believe her at first. She's kind of a bochichera. If it's the one these guys lost, Добре, саксофон десь у парку бачили, і хтось там хтось знайшов його вже. That saxophone is priceless. Саксофон просто коштовность великая. They said a trumpet player was talking about it. Потому что належу Чарлі Паркеру, хотя я не ведаю, кто это Hey, такие. Anita, let me know what happens. Te quiero. Так. Мелатонин и меломани. Ну, don't want to disrupt the festival. добре, пройдемо на фестивалі, звичайно, без костюму павука. Пошукаємо, де саксофон може бути. Okay. Where is this trumpet guy? Де чел? This place looks a lot better today than it Остатні did. інструменти вже були завезені боссу, хоча всього, тому хто заказав. Hey, Miles. Steph, what's up? Я її ведаю? Nah, she's working. I just got here. Я, може, її ведаю, я просто не For a trumpet пам'ятаю. player. You seen one anywhere? Yeah, Teo is here, playing his trumpet. Teo plays trumpet? Mm-hmm. I think he was over near that far gate. Great. Thanks, Steph. And say hi to Gloria for me. Мне подобається, що у Майлза, коли у Пітера ніякі ось, типу, глобальні проблеми, то у Майлза літерально життя просто, типу, челов. Літерально, типу, братюненьких зустракаєш, здесь з кимсь ти домовляєшся, ну, просто по, типу, місцові I like him. Took my такі. mom a little while, but I think I won her over. Такі, знайди інструменти, ось сябри там десь. Можна було йти на гук. Можна було йти на гук, так. Але що мені цікаво. А глядіть, я ще раз знаю, порозмовляти. Вову, сюди можна узяти собі, може бути, щось. Здорово. Miles, can I get you anything? No thanks. I'm looking for Teo. Have you seen him? I've been busy in the truck, but I can hear him. Just follow the sound of his trumpet. Will do. Catch you later. Ну, ось, это, якби штука, то, що нейтрально у його, типу, подійде, з кимось порозмовляє, нормально. Не йдемо покуль. Я спеціально глядачу все ждав. О, кот-павук. Здорово. Hey, Spider-Man. Hey, Miles. Teo! Ми гэтага кота ратавалі першы час, я його згадав. Wow, I didn't know you played the trumpet. I dabble. Докладно, быў 100%.
I was in Keynote Music this morning getting my horn fixed. Some kids brought in the sax they found on the street. Некие дети привезли саксофоны, які знайшли на вулиці. I don't want to get anyone in trouble. I'm trying to do the right thing. Yeah, 100%. You talking about Keynote on Cathedral? Yeah. Треба перапрануцца, да рэчы, пакуль мы робім такія мелкія квесты, трэба перапранацца. У Майлза проста яго, типу, круты касцюм, ён неяк для нейкай суперсур'ёзнай справы, а так. О, вось зараз, напрыклад. Узяць касцюмчык. Дзе ката-павук? Во, вось гэты. Там у першыя часы, па-моему, яго вазіць патрэбна гэтага павучка, ну, гэта ката кудысьці патрэбна было. Ну, то вось такое. Во. А дзе ён, чаму ён не на спине ў яго? Заплечнік типу ёсць, але ката няма. Можа з-за таго, што тут у місіі гэты кот ёсць у іншым месцы. У Тэо. Просто ён павінен высоўвацца заўсёды з заплечніка. Ну, там час часу хавацца, але типу ён там ёсць. А, вось зараз. Блін, ну з'явіўся на момант і знік. Оу. Хтось, типу, спробував уламатися у... What happened here? Couple of creepy guys just dragged Eugene out here. Definitely wasn't right. They went that way. Thanks. I'll check it out. Добре. Let's scan for any clues here. Да я і так чую, як там луптують когось. А, я і так чув, що їх збивають там десь. А ось і кот заявився назад. Блін. Man, here comes the rest of the band. О, ён праз машину перескочив. Кайфы. Каточек, тримайся. Він вилізується, поки я б'юся. Оп. Все нормально. Каточек не пострадал. Thanks, Spider-Man. You okay? A few bruises are okay, as long as they left me my keys. Here, take these and open my trunk. Кольоровый спандекс то добре, але як ви ставитеся до п'яного чел-павука у політой фетровому капелюші? Ти вже поглядів, так? Нуарного. Я просто ще ні поки не добрався. Charlie Parker saxophone. That's the real deal right there. I was getting ready to return it to the museum, and those guys busted in. Мені подобається каточок в катсцені там ззаду. He used that to record his masterpiece, Ornithology, 1946. You a Bird fan? My dad was. I don't know much about old music. Oh. When you hear an MC today, use syncopated accents, stress the offbeat, flow in and out of the rhythm. They ain't nothing but bebop. I'll have to listen a little closely next time. I'll get this back to the museum right away. Then I gotta call my insurance company. Okay. Thanks, man. Каточок в кадрі ще і сховався. Катсцена, ну. Ой, він знову виліз. Просто це, я повністю губляю увагу абсолютно того, що відбувається. Ні, насамперед, типу, знайшли саксофон чудовно. Wow. All zeros is a number equivalent of password as a password. Just midnight rendezvous with criminal mastermind. Добре, домовилися з тим босом, який повинен, по ідеї, віддати. Якому потрібно віддати саксофон. Воду яке аж файне, цудовно, цудовно.
Нават калі ён быў бы там сярэдненькім і слабенькім, я бы ўсё роўно глядзеў. Але ён яшчэ і добры фільм, увогуле цудоўна. Так. Што у нас? Так. Знайсці боссаў. Зараз паведамленне ад гэтага невядомага босса нейкага. Музей. А дзе ты? Так, Хардбоб. Ёсць. Бяром. Вось туды музей. Это трошки суперсілаю? Не-не-не, ён просто звычайны код з аднаго гандляра з вуліцы. Ну, типу, гандляра музыкальнымі інструментамі. Прямо. Это яго код. Так, давайте-ка з гэтым разберемся. Есть. Разносится без проблем абсолютно пасля паляпшэнняў. Як он не выпал, гэта цуд. Спайдерменовский цуд. Мужик только кота не продави там. Я там каточек. Я бачу, ён там бошкаецца. Ён там ёсць. На Нэнсі Дрю отправляется 900. Дякую великий Волчара. Ну все, отправляемся разобраться, хто ж там, блин, ўсё ж таки краў, хто інструменты краў. Я думаю, гэта чел насамрэч той, які павінен быць інвесторам. Нешта мне подказывает, потому что я не вельмі бачу сэнса крадзежу музыкальных інструментаў, хоць і з музея. Але вось так вось жорстка, калі гэта не пытанне нейкай канкурэнцыі. Спайдер Христос. Так, цуд каціны. Оп. Добра. Будем чакаць яго. When I get everything. Where is it? Where is what? Lewis said you were bringing the saxophone. Lewis said. Ну и вось он. Так. You don't got no saxophone. You set this meeting up. Ну вось. Now where's our money? Where is the saxophone? Darren? The big donor from the museum? Better bust up this party and have a talk with him. I should get the whole bunch wrapped up before they hurt someone. Так, давайте. Я могу... Давайте прицелимся у самого здоровенного, а остальных разберем просто, як звичайно. Вау. І ось гэта чел, які сам з'являється інвестором. Ну що, Дарен, є питання? Thank you, Spider-Man. I assure you there's a very reasonable explanation. That seems extremely dubious. Wait till Councilwoman Morales hears you were involved in this. Leon, here! Time to exterminate. А, боже, на. Darren, stay back.
Карацей, да рэчы, Магільчык, пакуль ты тут. Ці ёсць ты ці стрыміш ты на гэтым тыдні па вечарах? Ёсць ли у тебя такая магчымасць? У мяне там пара ідэек. Зноў жа наконт таго Void Crew, просто што я не жадаю асноўны час стрымаў, а можа быць, ну, на гэтым, можа быць, на наступным тыдні. Так, Даррен, куды ён падзеўся? Блін, збег. А боже. Опаньки. Йо-моё. Яшчэ збегчы. Па кожных вечарах заўжды. Добра. Як наконт паспрабаваць... Так, давай. Ну, у нас тут пагоня напружаная. You pretended to care, and then stole from the museum. It's this community's history. It's my family's history. I don't expect you to understand. I don't think I'm the Зараз разберемся з пагоняй, бо мне за дорогой треба сачыць. Але сэнс такі, што, ну, ці нармальна табе будзе кап зладзіць на гэтым наступным тыдні. Блін, мост. Ды, яшчэ адзін мост. Я толькі збіраюся зачапіцца за машыну. Мостоў няма, ўсё, цудоўна. Якая дэмка, вось гэта пытанне. На жаль, по-моему, у дэмкі ніякай няма. Glad I remember which one was the break. Should probably get my license one of these days. Just so I get this right. All that talk of supporting the museum. All Angela's time you wasted asking about operations and security. All lies. So you can learn how to steal the collection. But my family... No. I'm sure you do care about this music. But those things don't belong to you. They belong to this community. Let's go, sir. You're under arrest. Мудак. This event would not have been possible without our wonderful curator, Angela, and this entire community. Пытанне, хто будзе інвеставаць у музей тады. To recover the stolen items is nothing less than amazing. Okay. Thanks to every one of you. Оп, музей запрацаваў. Блин, тут, короче, прям выкладки. Прям реально выкладки, это реально музей. Джозефина Бейкер. Клайд Стаблфілд. Я не ведаю всіх гэтых людзей. Мне хоць і падабаецца джаз і гэта самае. І бібоп, але я не настолькі фанат. Жесть, конечно. Будет крыўдна вытраціць ключ у пустэчу. Ну, трошки будзе шкада, але я не ведаю, ці дазваляе Steam рэфандзіць ключ. Ну, типу, залочыць яго на сябе і разлочыць яго. Ці, ну, типу, магу я даць табе патыркаць, типу, гадзіну-дзве, на гадзіну-паўтары, і ты потым можаш яго зарэфандзіць, скажем так. Вось, просто пытанне, як рэфанд будзе, просто вызваліць ключ, каб можна было ў іншым месцы карыстацца. Ёсць у мяне адзін варыянт, Магільчык, дарэчы, але трэба будзе старыфанавацца з табою.
Пытанне, калі ў цябе ёсць час. Таму што ў мяне ёсць часу сёння нармальна, таму што сёння гэта самае. Ну, у мяне выходныя, карацей. Я адпачываю, я магу з табой стэлефанавацца ў любы момант. Што скажы. Вось, ёсць у мяне парачка ідэй. Трэба проста абмеркаваць. Там просто з нюансамі. Yeah, got to hold it. Bird coax miracles from that hunk of metal. My dad was a big Charlie Parker fan. He'd be happy to know the sax is here for everyone to appreciate. And maybe lead them back to the music. Music is magic. Тэн-тэн-тэн-тэн. Блін, круто. Круто, што яны... Блін, ну реально гэта выстава, прям выстава. Вось, мы можем стэлефанавацца літаральна пасля стрыма. Ну, калі ў тебе табе нормально. А, чмурэць. Блін, я просто цаню. Я не буду чытаць зараз усе гэты самыя, таму што я спецыяльна гэта, ну, хацеў бы просто, ну, ты просто пабавіць у Чалавекі-паўкі час, але сам факт, што яны просто па сутнасці зрабілі музей унутры гульні, гэта кайфова. Просто, ну, просто вось, тыпу, тэма музея музыкальнага і вось серыя квестаў і гэта самае. Кайфова. Something else. That she is. Can you believe that guy pretended to be a donor and then robbed the place? Thank God he didn't get away with it. I agree. This stuff needs to be here. Not in some guy's penthouse where he's the only one who could see it. О, гітари. Гітари я люблю. О, павучочок. Каточок, павучочок. Народ Том. Тео. Дискорд? Так. Я тобі просто напишу після того, як скончу. Як тільки скончу. Вось гэта цікава, тое, што яны звяртаюцца да пасуднасці да спайдермена Майлза Маралеза. Яны часта вось канкрэтна ў гэтым раёне яны звяртаюцца, і калі размова ідзе, яны такую фразу прагавораць, што гэта, ну, не тыпу не спайдермен, а наш спайдермен. Вось такое, яны маюць на ўвазе тыпу свайго чала. І некаторыя з іх ведаюць, дарэчы, што гэта Майлз Маралес, там у першай частцы гэта крыху ён спаліўся. Вось. Часткова. Ён быў непрытомны, і ў канцы, тыпу, ён выратаваў раён, і быў непрытомны, і, карацей, яны яму маску, ну, там хтосьці пабачыў, і маску абратна нацягнуў яму, і, тыпу, ніхто не кранаў, тыпу, гэта. Але хтосьці ведае, не памятаю, правда, хто. I should finish looking around before I go talk to Ma and get out. Усё падаецца. Так, я полностью ўсё абышоў. Усё выставу. Паскоранае праходжанне выставы за спідрэнем, можна сказаць. Angela told me the museum has a record number of new memberships. Seriously? They're gonna be okay. Couldn't have done it without you, Ma. Now, hear me out. What if we really teamed up on the next one? I can get my own suit. Ma. Maybe. Con brillo. Ma, stop. Get out of here. Маці жартуе наконт таго, што на наступную справу яна ж ведае, што ён Чалавек-паук. Гэта самае, пайсці разам. Яна сабе касцюмчык она будзе. Добра. Цудоўна. З гэтым разабраліся. І у нас яшчэ тэхналогіі з розных. Так, а для пашкоджанняў мне не хапае чагосьці яшчэ тэхнічных запчастак. Але раз'ім. Для фокуса можа быць чагосьці сабе. Аўтаматычна адзначаюць ворагаў, не патрэбна. Фокус, а вось перасоўванне, што-небудзь яшчэ? Бачыць на мапе гэты сам. Давайте вось гэта возьмем. Вось гэта. Наступнае не адолею, але вось на фокус што-небудзь. На здароўе можа быць сабе. Просто падвышэнне максімальнага запасу здароўя. Каб нам таксама было трошки прасцей. Так і на героя. Пакуль не бяром, у фокус лепей.
Тое, што каштуе токенаў героя, гэта для мяне гэта самае. Вельмі асцярожна з такім. У Пітера няма каточка. Ну, не пашчасціла яму. Што ж ён такі лох? Всё, не, токены давайте, вось, былі гаджеты яшчэ на іх. Футары, вось гэта я хацеў. Вось гэта. Усё, і на здольнасці яшчэ патрацімся. Так, агульныя здольнасці, можа, варта ім палепшыць. Можна дёргаць, штурхаць ворага. Вось гэта давайте. Каб здаравякоў можна... Блін, я не дабярусь туды. Карацей, можна потым будзе здаравенных чэлаў дёргаць. Туды-сюды. О, новый костюмчик, вы поглядите. Фетровая шляпа? Хтосьці сказаў фетровая шляпа? Глядзіце, які костюмчик ёсць. Ну. Кайфовый які. Красаться ими я, конечно, не буду, потому что что можа каточка перамагчы. Але без каточка, так, абсолютно бессенсовная. Что вы мне можете пропонаваць, так? Maybe I can find out if there's a base nearby too. The other blind has gone silent. Could be nothing. They've been having a lot of interference from the surrounding buildings. No. Spiders are finally moving in. They'll be here soon. Looking forward to one in particular. Whoever attacks first. I know you like this assignment. Заўважыць, так, я не ўдала. Не, нормально, вы глядзіце. В прынцыпе, я мог бы іх... Цікава, вось, калі я іх ціха ўсіх вынесу, будзе ўсё роўна секцыя, дзе я змагаюся з босам верталётам, альбо не? Thanks for your cooperation. Іх там двое яшчэ. Ты? Так, оп. І апошні застаецца. У стол з размаху галавой. Ау. Добра, калі стелсам, то не патрэбна разбірацца з босам верталёта. Там чалавек просто прылеплена павуцінем. А мне сканаваць яшчэ на фоне гэтага. Ну, як гэта называецца? О, вось гэта мне цікавіць. О, там яшчэ нешта ёсць. Машыны. Комфортна ёй там. Даражэнькі адапты культу каточка, вы зневажаеце іншых хатніх гадаванцаў так-то. Гэта самае, не, поўная павага да любых гадаванцаў домашніх. Мне абсалютна пазітыўна стаўлюся да любых. А дзе ён быў? А, ён там з іншага боку ўвогуле. Да божых, паляўнічыя гэтыя паўсюль Хантерс. І вось тут яшчэ. Хаця з іншага боку я ў гэтую частку горада не залазіў увогуле, па-мойму, да гэтага. Што? Адкуль яны ведаюць? Ладно, будем разбирацца. Все. А чаму гэтыя? Хто яго бачыць?
хто глядзіць на гэтага снайпера, што яго бачна? Ён кажа просто «Danger». Можа ён надыдзе дастаткова? О, ідэальна. Мне вінаватае, што распрацоўшчыкі не дадалі іншых брудзікаў. Ну. Абсалютна не мы вінныя ў гэтым. Оп, ты. Стелс быў. Патучок-павучок бы таксама быў бы мілый. Не маю нічога супраць. Яны разам рухаюцца, так? Яны разам... А, вось там яшчэ адзін ёсць. Яны рэальна, яны прыкрываюць адзін аднаго, яны глядзяць, дзе хто. Трэба разарваць іх. Оп! Каб яны іх глядзелі ў адзін... Не ў той бок. Оп. Ну, я пошна застаецца. Падаецца, нічога не было, і тут прылятае яму ў лыч, карацей. Так, а дзе там? А, вось ён. Давай. Разберомся. А? Угу. Базу знайшлі. Закінутую школу яны занялі. Паляўнічая гэтая. Я, дарэчы, прайшла Mouse PI, файная гуня. Я, шчыра, я спачатку такі ну, типу, толькі візуальны стыль мяне просто напружвае з тым, што выкарыстаннем гэтага самага Мікі Мауса, гэта, типу, ёсць адчуванне, што гэта просто, ну, ведаеце, хайпануць. Такое адчуванне было. Але я вроде тое, што паглядзеў, даволі файна. Ну, типу, шмат спасылак на нейкую, ну, на культуру, на гэтае самае. Яна і зроблена неяк даволі неблага. Не тое, каб я прям жадаў бы яе прайсці, але, скажем так, з момента такога, ну, ок, ну, нормально, лепей пачаў ставіцца. Чакайце, тут же было. А, вось гэта што? Это, типу, каштоўны нейкі схаваны? А? А, ён залаты, такія ёсць. Паляўнічыя раскідаліся. І гэта рэдкія тэхналогіі. А вось рэдкія тэхналогіі, дарэчы, вельмі патрэбная штука. А, гэта я вось той, што знайшоў базу паляўнічых. Зразумеў, як гэта працуе. То бок я, калі разбіраюся з мелкімі кропкамі, я потым знаходжу вялікую базу. А, божакна. Добра. Ну, добра, разбіраемся з базай. Усіх, карацей, паляўнічых разабраць. Пум. Давайте просто... Іх тут... Іх тут насамрэч даволі шмат, але яны далёка размеркаваны. Адчуваецца, што рабілі з кайфам. Лакацыя атмасферная, са спасылкамі да старых фільмаў, баёўка вясёлая, зброя сапраўды розная. Вось я гэта і пабачыў. Я спачатку думаў, што гэта просто, ну, просто хайпаванне, хайп на тым, што, о, пабачце, гэты стыль можна зараз браць сабе. Ну, як бы, просто таму што. Вось, але яна насамрэч выглядае даволі неблага. Я вроде не только шмат бачыў, я пабачыў гэтым, як там, там бойку з босам, які вельмі нагадывае спасылку на фільм Метро, пачакай, Метрополіс, по-моему, Метрополіс называецца, 20-х, 30-х, нешта гадоў, вельмі стары фільм. Альбо кніжка была 20-х, 30-х, ну, карацей, вось такого плана. Вось.
І гэта круто. Ну, типу, калі з павагай, скажем так, да... Ну, не просто так зрабілі, тому що, о, зараз яно будзе выглядаць, паглядзіце, мы зробім Майнкрафт, які падобны на Мікі Мауса. З такога плану, без такой хрэні. А яшчэ можна натыкнуцца на спасылкі да польскага паходжання гульні, напрыклад, рэцэпт пірогаў. А яна польская? Я не ведаў, што яна польская. Давайте сюда перасядем. Так, распрацоўшчыкі парайкі зразумеў. Бачите двух чалоў? Нема двух чалоў. Блин, не атрымалася. Меня спалілі. Так, яны мяне тыпу шукаюць. Але ў той жа момант яны ведаюць, што я там, так? Так, яны тыпу мяне шукаюць, але ў той жа момант як бы і бяспечненька. Яны разойдуцца зараз, альбо як гэта будзе выглядаць? Просто здоровяка такого вырубіць бы. Працяг стрэка, точка. Стрэч мурэнны, так. Але ж гісторыя, ну, як бы плюс-мінус скончана. Як бы там такое нормальное завершение. Там дзесьці здаравяк хадзіў, я ведаю гэта. Няма яго больш? Блин, меня амаль спалили. Я со своими приколдасами тут. Давайте у вентиляцию. Нормальная такая база, то бок она як бы продуманная і ўсё вось гэтае. Не просто так, як бы, о, глядзі, мы яшчэ одну вышку табе далі. А реально прям база такая, як місія паўнавартасная. А гэта, я так разумею, у кожным раёне будзе такая штука паляўнічымі. Оп. Перад мне спадабалася, было весела і візуальна файная. Ну, да візуала ніякай прэтэнзій увогуле самага пачатку не было. А, гэта тыпу баявая машына. Цікава. Блин, адзінае, што яны зараз разлаваныя, і яны ходзяць групамі. Подойдите туды, проверьте. Усім натоўпам, калі ласка. Збярыце сяброў, паклічце туды сяброў яшчэ. Праверыце гэтая паліцыя. Малайцы. Давайте. Яшчэ і як мага больш сяброў. Вось, усіх вас. Опс. Ау. Блин. Стелс мой, конечно, провалился. Але что зрабіць? Что зрабіць? Я не верю, что я тут бессенсовно. И Трой Бейкер там яшчэ огучится. Блин, я, может, реально крутую штуку пропускаю. Не, ну просто я не думаю, что я прям буду гулять ее все равно, потому что тогда возникает питание, что я не буду гулять тогда. Як історія скончена, не зрозумів, чому каточки вижили, а інших живіл не засталося. А, ні, сусвет як би і не розповідає. Ну, типу, він, мені питається, ніколи не збирався розповісти тобі усе прям, що було. Ось. Просто що я маю на увазі, що лор не розкритий, але історія скончена.
А, я Трой Бейкера не пазнаў. Ён там, типу, окей. Я зразумеў. Просто я типу чуў, я такі, о, неблага гучана. Так, турелі. Оп. Two more turrets left. Турелі ляснуліся. Sweet dreams. Бельмінуарна і сирна. Мне падаецца, што хаця і трэба іх просто накрываць. Ось так, як просто збіцік. Так. That base data you got from the blinds shows another room here. Ёсць яшчэ пакой схаваны. Intel about the hunters we can use? А? Ён унізе альбо зверху? Ён мне паказаны дзесьці... Я не магу зразумець. Яшчэ адзін пакой. А, вось тут. Дзіўна. У дзіўным месцы. Рэальна схаваны пакой. Вы паглядзіце. Yeah, I can work with this. Вітаю, Пурба, вітанчки. Let's see what... Oh, there's an encrypted file. Sasha, give up this obsession. Come home to me while we still have time left. Our time is over, my love. And your children? They will draw blood for control of our empire. Cubs must earn their place, like anyone else. They will see me as an obstacle. Then you must strike first. А боже, наші відносини в сім'ї. They sound cool. Be trouble down the line. We should take care of all their bases then. In Я case ж так they show карацей, про гэты базы, я так разумею, мы гісторыю Крэвіна будем разумець, але там нейкая лютая жесть у іх там адбываецца ў сям'і. Не зайздрушчу я. Так. Яшчэ один костюмчик. Дома зроблено. Окей. А что у нас? Что у нас? Давайте пойдем по головной миссии. Но уже пошкоджение мацуем. Здольности крыху перезаряджаются на кожной 10-й комбо. Комбо я даволі мне доўгія. Вось, карацей. Просто комбінацыя будзе расце ў сіле. А гэта патрабуе у нас гераічных токенаў. Гераічныя токены я бы пратрымаў. Яны мне на гаджеты яшчэ патрэбна. Вось. Павуцінне рикошетнае. Пытанне з рикошетным павуціннем, што яго трэба замяніць. А, я ведаю, што мне не падабаецца вось гэты Concussion Burst. Я яго замяню. Дзе там замяняць іх? Для гэтай здольнасці. А, не-не-не, нічога тады замяняць не патрэбна, яно ўсё разам мне будзе. А, ну тады ніякай праблемы, няхай будзе. Няхай будзе. Рэдкія запчасткі. Так, давайте тады. Паляпшэнні пайшлі ўжо тады. Так. І далей паляпшэнні для двух жа адразу. Каб я не канцэнтраваўся толькі на адным нейкім. Я хацеў зараз пайсці па галоўнаму квесту, але давайте паглядзім, што ў нас увогуле. Праблемы з графіці. Давайте галоўнае. Пошукі Крэйвіна, дзе ён знаходзіцца. Давайте за Пітера. Давайте переключаемся на Паркера. Глядзіце, галоўны сюжэт у нас. Пітер у нас мае зараз чорны касцюм сімбіота. І якая справа? Гэта самым. Яго сітуацыя прыкладна такая. Ён жадае яго зняць, таму што без гэтага касцюма яго сябру Гаррі Осборну капзда. Ну, тыпу, вось такі кароткі расклад. Вось усё я вам патлумачыў.
Але зняць касцюм не так-то проста. Касцюм не жадае злазіць з Пітера, ён пасяліўся і яму ок. Вось, каб яго зняць, нам патрэбны чел, які ў гэтым разбіраецца. А ў гэтым разбіраецца якраз такі... Як же ён? Коннорс. Доктор Коннорс. Гэта чалавек-яшчур. Але з-за таго, што ён зараз ператварыўся ў яшчура, нам патрэбна яго прывесці ў парадак. Каб прывесці яго ў парадак, нам патрэбна лячэнне. А лячэнне, падаецца, ёсць адзіная штука, з якой можна было вылечыць, забраў сабе Крэйвен паляўнічы. І вось у нас такая вось як бы хрень, што нам патрэбна знайсці Крэйвена, каб потым знайсці Конора, каб Конора пераўтварыць нармальна ў чалавека, і каб ён разабраўся і зняў касцюм. Вось такая вось не халеры сабе камбінацыя. Культисты клятые. Давайте с ними разберемся. А где рывок? Что я повинен... Почекайте-ка, зараз. Я открыл себе. А боже, на Люцик, что здарилось? Люцик, ты чего? Что за трагедия здарилась? А, вось, L2 альбо R2, усё зразумеў. Ну? А я ж натискаю. Да блин, я спробую просто зрабіць тое, што тут здольнасць такое новое атрымаў. Нешта не атрымліваецца. Ну да ладно. Жесть. Ау. Яшчэ хтось застаўся? Не. Я так і не зразумеў, як яго рабіць. Зноў пачытаю. Я думаў, што я зразумеў. Утрымліваеце і потым націсніце. Зразумеў. Ну, блин, я, падаецца, так рабіў, але ладно. Нам далеко даволі перасоўвацца 3 кіламетры адсюль. У меня есть одна здольнасць, якая, ну, пры перасоўванні, якую я ўсё яшчэ не ўпэўнены, як карыстаць. Типа мне сказано просто утрымліваць... О, дарэчы, тут рэдкія запчасткі дзесьці. Яна наверсе? Яна наверсе. Мне сказано просто утрымліваць самае перасоўванне на месцы, дзе я знаходжуся, і працягваць націскаць, каб ён разварот такі зрабіў на павуціне, але нешта не атрымліваецца, ні халеры. На іншы бераг ракі. О, вось там можна... Бачу, дзе куды. Было б яшчэ цікава квесцік з культыстамі парабіць. Мне цікава, што за яны, і там яшчэ з'явілася Юрія, і ў яе нейкія справы яшчэ. Вось, але... Ладно, это халера з ім. Это спачатку трохі галоўнага сюжэту. Выслеживаем мы зараз Крэйвена. What happened? Hunters. They've been coming through here for days. Sorry I wasn't here to help. Could you tell me about this antique I found? It, almost killed me. I cannot help you. I've seen this symbol before. Please, Боже, I can protect you from the hunters. I'm not worried about them. I thought I left this behind in Volgograd.
The flames have been lit. This is his jungle now. Craven? Cravenov. Добре, Крейвен, ён Крейвенов. Я літаральна про Крейвена ведаю амаль ні халеры. Ён кажа, што полымя было запалена, і гэта яго джунглі зараз. You okay? Hey, Miles. Actually, never felt better. I should have been... Wait. Really? Positive. Hey, let me call you back. Got some bonfires to crash. Дарен запалили ту територію. Люцик прийшов до мене, тут уваги потребує. Ви бачите, але гладить каточка супер важна. І не гладить каточка, гэта просто... Як можна такого не робити? Калі ён прийшов сам і гладиться, і хоче погладиться. Так, одійшов каточок. Оп, щось я зауважу. Ніяк не ёмка трималося. Усё, яны ведаюць, що я тут. Ну, 10 поблизу. Оп. Это чел? Минус. В принципе, простее их просто вынести, я думаю, будет. Не отрымливается мне нечто, то, что мне кажут. Окей. Что мне за этим робить? Запалили, добро, и что? Чухай в ухе почуханное, так. Каточек задоволенный и пошел далее по своих. Почекайте-ка, не все. Vodka from Volgograd? Looks like it's for some kind of party. Wonder what they're celebrating. Pretty rude of Craven not to extend an invite. Never stopped me before, though. The celebration is even more grand than what we prepared for your release. Do you think Craven has finally found what he was looking for? I followed him to the ends of the earth in his pursuit. Seen the disappointment on his face in every corner of the world. This feels special. Яны накидывают дровы. А на халеры? На халерах это. Ну, ён там чел пракаментаваў, што гэта ўсё джунглі яго сталі. Тыпу ён сабе тут паляванне адкрыў у горадзе. І чел уладарах і так самага ламбарду напужаўся. Вот такая прос... О, дык гэта ж вудка, ну, тыпу. Яна ж гэта... Там, карацей, краіна называецца неяк дзіўна. Ну, карацей, там не тая краіна, якую вы падумалі. Ён не адтуль. Оп. Ты? Доўга я шукаў, як цябе злавіць. Толькі вось ёсць праблемка. Ну, реально, мне падаецца, я хутчэй буду іх проста выносіць. Просто па... А? Блин. Не Крейвенов? Так. Яго, типу, прозвішча. Ён там пра нейкіх нашчадкаў. У яго там было размова з сваёй жонкай пра нашчадкаў і пра тое, што забіць іх усіх, карацей. Ну, там, блин, не... Водка і вудка. Дык гэта самы. Так. Ну, там, типу, выдуманая краіна. Спасылкі зразумела, куды, просто што не называецца пэўная краіна. Вось, так, замяшаная просто славянская, як бы, штука, і ўсё. Абстрактна. Ну, яны не разойдуцца нікуды, так? Спасылкі, як бы, зразумела, але ў той жа момант яны пакідаюць гэта, типу, прыкладна з таго рэгіёну.
Так, кто-нибудь, отойдите, когда ласка. Я ждаю вынести вас один по одному. Не? Блин, не избираются, наверное, заходят. Ладно, хрен с ним. Блин, собака. Ау. Собака у меня завжди проблема. Чамусьте. Потушим. И где ваши компьютеры? То есть тут? Не? Что у вас тут? А, боже. Але гэта водка з Волгограду. Ну, типу, для американців это типовий город. Волгоград, то, по-моєму, до речі, типу, вогуле країна. Не помиляюся. They're shipping in more luxury goods from Volgograd for this event? Вони доставлять до холери водки. Добре. Shipments have to be coming in nearby. No airfields here. But what about the docks? Maybe something there can lead me to Craven. Может быть, здесь у доках можно по доставках вудки разобраться. Это сапраўды існуючий город. Не, ну, у сусвеце гульні. Ну, типу, у Spider-Verse. Потому что Волгоград тут город Украине, якая выдуманая. Альбо гэта увогуле назва краіны. Ну, типу, ось такая хрень. Ты мегапасерскі блытаеш реальны сусвет і выдуманы, не блытай іх. Мы кажам пра выдуманы сусвет. У гэтым сусвеце можа і няма ніякага Волгограду былым Сталінграде, нічога гэтага няма. Можа не быць. Дарэчы, я не памятаю, хоць раз у коміксах узгадываўся Сталін увогуле як персона, таму што Гітлер дакладна быў, як быў Капітан Амерыкі там. Але і той ён не галоўны злачынец там быў. Так. Сайдкік, можна сказаць. Ран? Що відбувається? Для паучников нема контента. Ну, капзда. Что за лухта? Так. Пишем. Тихо-тихо выносим. Там у них человек разбивают. Закладник есть. Мне ось цікаво було би, могу я не удало магніт уронить на тих двох ззаду? Так, а ви на ту бочку стригеритеся? Оп. Да божухна. Гуля мне дапамагае, спрабую дапамагчы мне стрэліць і ў выніку гэта перашкаджае. Ага, вось гэтыя двое нікуды не збіраюцца. Пом-пом-пом. Той момант, калі хутчэй за ўсё хутчэй вынесу просто так. Блин, подмацование все ж таки пролетело.
better go check on the dock worker. They did a number on him. Easy, easy. You're in pretty bad shape. Let me help you. Hospital, please. There's one close by. У шпиталі чоловіка треба. You're gonna be okay. I thought they were going to kill me. What did they want? Some cargo went missing on the journey. Here. They thought... Сталінг, ти персонаж коміксів Марвел, ну, видуманий такий. А може бути це DC, мегапозірки, ти не переплутав, може це DC-шний персонаж. Now, where's the drop-off? 718 Kent. Wonder how Harry's doing without the suit right now. Hey, buddy. How you feeling? I'm fine. What's happening? Craven, or Cravenoff, is hosting some party at 718 Kent. Figured I'd stop by. Looks like a social club. Hang on, I'm almost there. Добре, сябру такое собі, ну, Гаррі. Ну, він каже, що нормально, але... Це нечто напружене він у голосі. Так, что у нас? Что у нас? Пітер Енерго переключить. Давайте зараз Майлз дадим звичайний костюм. Просто на випадок, коли він раптовно де-небудь з'явиться, каб я так само, каб він був абсурдно виглядав у кадрі. Так, тут два скілпойнта на гэта потрібно. А якія ви? Здольності криху перезаряджаються, гэта я возьму. Перезарядки треба було б здобити. Looks like a busy night. Каторчик добре виглядає, але контекстно вельми випадає. They're more riled up than usual. Just keep your head down. How are you getting in? Kitchen entrance. You should change. The classic Peter Parker look isn't gonna cut it. Too bad my tux is at the dry cleaners. Huh? Что такое? Симбионт. Костюм зараз прийме. Не холера, ти жорсткий. Spider spy. Spider spy. Жахне. You forget to mention the suit could turn into a tux. Oh, never did that with me. Hey, hey you! Come over here. Take this to Mr. Cravenoff's bodyguard. His bodyguard? Dima, move! Well, sounds like your shift's starting. Yeah. I'll leave Добро. you to it. Better go find Dima. Йдемо шукати оховника Крейвена. Маю спокуси нову гульню про 007. Ну, трошки есть. Виглядає доволі файно. First Light это. Swanky. Добре, достава. Куди ми? I clean up pretty nice. And I'm feeling great. Тут некие, блин, лютые некие. Тут все. Не сюди? А я могу тут пройти где-нибудь? Може у інший бок? Нет, туди нельзя. Пропустите колеска. Вы не пропустите меня, колесочка? Мне прости. Так. Вечерину тут закатили. A 300-year-old sleeping dart will never work. You are so certain, are you? Show me then. I'll show him too. Yes? Take him. Let him squirm. The poison is ancient, and you don't even know how to use that thing. A true hunter. Ты что робишь? Костюм. А, и он ему ногу дернул. Sleep well, my friend. Those hunters were nuts. Can't believe the suit listened to me. Wish my suit had a neural interface like this. I could work with Harry,
do the hero gig and take a vacation all at once. І тих умер, потім становиться холодна старія, у DC з'являється у коміксах про Супермен Червоний Син. Окей, добре. Ні халери. Я думав, ти жартуєш. Has one of the shield bearers arrived? Yes, he is in the other room by the fire. Will Mr. Kravinoff be joining us this evening? There are some, quite right. Damn, Kraven isn't here. Shield bearer. Huh. Sounds like a bodyguard to me. Ось там. Подивимося, што гэта ён. Они там співають, карацей, один одного. Must be him. Your meal, sir. What the hell is this? I was told to deliver this to Mr. Kravinoff's personal bodyguard. What makes you think I'm him? You know, you're, huge. Dima's very hungry. You should leave now. So funny. I was just about to do that. Добре, гэты чел не яго ахоўнік. He was looking up at that room. Gotta find the elevator. Нам наверх патрэбна. If that's just the shield bearer, how big is Dima gonna be? It's too scary. I don't want to serve him food anymore. Just drop the plate and leave. Simple as that. We'll see how you feel next time when you have to. Coming through. Оп, шить. Sorry. Move. Coming through. А, боже, почалося. This mess. If everything isn't perfect, we're all dead. Coming through. No, wait. А, боже. Упс. Why were you standing right in front of the door? I told you to wait. You didn't. I was just minding my own business. Come on. Shut up, both of you. Pick everything up and let's move. Ай-яй-яй. Ну да ладно, спадзяемся, што Дима гэты... Я не ведаю, што ў яго за Дима, але мне падаецца, гэта будзе нейкая жывёлка. Find Dima, we find Kraven and his weird blizzard serum. Easy. А, вось і Дима. Я думал, што гэта будзе жывёлка. Explains the secret menu. Someone's a little hangry. A tiger. That's new. All right, let's give Dima something to eat that isn't spider flavored. That raw meat must be somewhere. There we are. Снизу важно пробраться, забрать мясо. But first, gotta break out the apron. That hunter's right there. Давай, иди туди. Оп. Кавалчик мяса. А, ён усё ж таки расійскі. А чаму яны называюць там нейкую іншую мову карысталі, а не расійскую тады? Мне падавалася, што там выдуманая мова нейкая. Ну, типу, мы карысталіся ёй, калі падманвалі у пэўнай секцыі сюжэта. Просто літаральна зараз, ну, для расійскага... Russian Tiger Bodyguard. Так. Дротик гэты здабыць. А? Our little secret. Sleepy time for Dima. Sniffing time for Peter.
this doesn't work, there's only one other thing on the menu. Me. Тигр, ты як? Hi, Dima. I'm back. And a little snacky snack. Спрацювало. A Chef Spidey masterpiece. Погладил каточка. Малайшина. Він погладил каточка. Craven's too cool for his own party. Should look around in case he left the lizard serum somewhere in here. Добре, шукаємо хоч які сліди. Must have just missed him. Was Craven praying? О, можна, а можна погладити каточка? Можна погладити каточка. Можна погладити каточка, ви поглядите. Можна протягувати гладити каточка. Добре, протягуємо гладити каточка. Треба розпрацьовував шики не ведуть, як комусь не вивчать російською, уявляються так. Але яны і називали яе. Ну, типу, яны називали як, ну, нейкая просто іншая мова. То бок, я сподіваюся, що моя... Там була фраза на попереднім стрімі ад MJ, коли яна прикидывалася, що моя... не ведаю, я не памятаю, як што называлася, яна не расійскай карысталася. Не так, як гучыць, яна сказала, што яна называла гэтую мову. О, яны размаўляюць на гэтай мове, я спадзяюся, што яна моя, гэтая мова моя яшчэ працуе, што я магу яшчэ на ёй размаўляць. То бок там не расійская яны карыстаюць. Я не разумею, як гэта працуе. Напісана, што Сержа Крэвіна ў сям'і мігрантаў, якія збеглі ў ЗША пасля рэвалюцыі 17-го года. Окей. No serum. These drugs are for late-stage chemotherapy. These Cravens too? Ее на химиотерапии, что ли? Крейвен. Ататка. Так. Час молиться. Моя мать отчинила... Починала охоту, свою охоту, кожный раз починала охоту за этими словами. Некоторые проводили целую ночь у пирах, полностью напиваючися, але не мы, не Крейвеновы. Для нас полювання було святим. Так. Праця, яка дана нам вищими силами. Паляўнічыя прымушаюць слабых становіцца мацней. Мы фармуем сусвет. Яна казала. Збіраліся каля у святле гэтых самых як яны, свечкі у нашай капліцы. Мы делились паской. Так, бла-бла-бла. Ушанаваць наших продкаў. Як адчуць, як іх кроў ідзе па наших венах. Нягледзячы на тое, што яе ўжо няма, я ўсё яшчэ ушаноўваю гэту традыцыю. Полымя было запалена. Капліца была падрыхтавана. Сёння я памалюся на тое, што гэта будзе апошні раз. А паляванне зараз пачынаецца. І калі я не вярнуся, так і лепей будзе. Можа, Крэвен стварыў сабе сваю краіну недзе ў паралельных сусветах? Можа быць? Можа быць, можа быць. Можа быць, там просто, тыпу, у яго... Можа быць, канкрэтна тыя паляўнічыя былі з іншай краіны, з выдуманай краіны. Ось. А Крэвен як бы не. Ну, можа, яны просто реально... Ну, з іншых краін. Таму што ў яго пад крылом Крэвена збіраюцца паляўнічыя з розных, ну, абсалютна адкуль заўгодна. То бок тыя, хто просто культ сілы, скажем так. І тыя, хто падтрымліваюць і аб'ядноўваюцца, вось яны збіраюцца, яны служаць Крэвену, па сутнасці. Зараз працягнем, я тут шкарпэтаў пранаю. Нешта подзамёрз. Так. The chapel prepared. Saint Sophia's only a few blocks from here. Святая Софія тут недалёка. Крэвен павінен быць там. Ну, то бок ён моліцца, хутчэй за ўсё. Craven's lizard serum here. But what are these potions?
Wonder if this Я... is how he's so freakishly strong. Я думаю, ведаеце, што у Крэйвена атрымліваецца хутчэй за ўсё рак, і ён гэта самае спадзяецца, што памрэ ў паляванні. Ён шукае сабе ахвяру на паляванне. Тыпу на сваё апошняе паляванне, ахвяру, якая, ну, скажем так, той, хто можа яго перамагчы. Напісана таксама, што Крэйвен жыве ў нейкіх дзікіх землях. Я не ведаю, дзе гэта. У мене весь час па джунглях швендається. Я був у тайгу, замерз там нафіг у своїй безрукавці. Дик я так розумію, ти бачила, як він, короче, змагався з Скорпіоном? Я думаю, він у самий холод буде так же само ходити. Там собор Софії. Там собор Святой Софії, типу, недалеко отсюль, і він, по типу, пойде, хутчэй за ўсё, він буде там. Философия полювання. Книжечку навіть написав. Не читаний ще. Але варіат. Не допомагає. Ось хотів розпронути захворів. Ну, рак, він же так заявляється, правильно? It's not what it looks like. Oops. Keep him alive. Mm-hmm. Okay, suit. Let's see what you can really do. Ага, это полепшенный режим. Воу, жесть. Я стены взломал там. Хо-хо-хо, 6. Угу. Скончилась сила. Это, ну, на часовой, она справа сверху заполняется. Будовничий ефір можна вести. Ну, ідеально було б. Так, далі ради. А де гэта ахоўнік яго? Добра, а куди мне? В якому напрамку? Ось туди. Можна сказати больш пра конкретно, калі тую мову на мінулым стриме называлі. Секцыя за Мэри Джейн у зоопарку, калі яна пракрадаецца, каб выратаваць доктара Коннора. І ў пачатку мы крадземся ў правы бок, я пракраўся ў правы бок гэтага зоопарку, і яна хадзіла па такой невялічкаму тыпу пакою, у якім яна ну, спрабавала набраць улікі на той, які пароль адказаць на радыё. На рацыю. Вось. І гэта было вось у гэтай секцыі. Секцыя за Мэри Джейн. Яна бліжэй да канца стрыма. Да таго, як чалавек, ну, як Пітер атрымаў сабе касцюм. Угу. That was fun.
Мне падаецца, гэта зараз яго сімбіёт папярэдзіў. That wasn't me. You should ice that. Треба былі прыкласці. Ну, карацей, трошки перабольшыў. No Craven yet. I think I know where he is. How's the suit? Weird. It's like it knows me. Don't worry, buddy. I'll take care of У everything. коміксах і гульні розны лор гэта свой сусвет. Канкрэтна гэты лор ён адрозніваецца. Ну, тыпу, яны ведаюць адзін аднаго ў розныя моманты. Прям свой лор. Ну, абсалютна не звязаны. Ну, як не абсалютна не звязаны, але ён адрозніваецца вельмі моцна. Оріджины трошки адрозніваюцца. Гаррі, вось у нас гэта самае у выніку першы носьбіт касцюма Ау. Ну, типу, па сутнасці у Чалавека-паўке трэба вось тое, што вы чытаеце, то ўспрымаць як актуальную інфармацыю, ўсё астатняе можете выкідаць абсалютна. Гэта першы босс, можна сказаць. Ау. Not his jungle. He killed Scorpion. Да ё-моё. А ё-моё. And he stabbed me pretty good. I'd like a word with him, especially about that last part. Ага, ён блокуе даволі добра, то бок мне яго абавязкова парыраваць. І не перабольшваць. Ау. Overlord 2. Overlord 2 отправляется D500. Дякую велике. А ё-моё. Ай! Это не то, что я хотел зарубить. Да ё-моё. Не то я. Там яшчэ паміж серыямі коміксаў. Так, то бок неважна якой адкуль вы бярэце гэта самае, вы вось зараз серыю нейкую чытаеце, вось там актуальна, то канкрэтна ў гэтай серыі. Інакш вы не разберэцеся. Ну, типу, забівайце нам усё, толькі бягучы кантэкст, і ўсё. Блін, не халера, я уляцеў кудысьці. Так, все, перезарядились. Крейвен повинен быть здесь там. Так, сюда? Не сюда. У першых фільмах Жагары не хварэў. Так, это розныя сусветы. Прям полностью ставьтеся конкретно тут іншы свет. Напрыклад, пра Венома яны нічога не ведаюць абсалютна. І для іх гэта навіна. І хаця ўжо астатніх усіх яны ведаюць сваіх ворагаў, напрыклад. Ну, прям складанасці. А Крейвен 10 тут. You have hunted me. This is good. Let's see if you have the strength to finish what you started.
Ау. I see a man. I sense a beast. Кревін хутко дійшов. Why don't you set it free? I'm just here to save my friend. О, Кревін, калі будзе ведаць гэта, ён абсалютна проста Пітера зламае лёгка. Там датчик альбо што? Што там міргало? Ён вельмі бодры для хворага. Ну, ён прям жорсткі ж. Капец. Things just got a little intense with Kraven. He's somehow stronger than he looks, if you can believe that. Hey, the important thing is that you're okay, and you got the serum. You did great, buddy. I'll start prepping the gear. How'd it really go? It was totally... I didn't want to worry Harry. Kraven knows now that the suit malfunctioned. Play back, bye! У сенсі прервалося. Hey, I've got some news on our mysterious bots. По ботах, нова новина. Ping is coming from far away, like millions of miles far. Like from space? Что? They must be scrambling their location or something. Yeah, I think I can get to the source if you find just a few more. Окей, нечекано. Добра, зараз... Там, карацей, ось гэты боты, спайдер-боты, якіх я просто, типу, выклікаю. Падаецца, нічога такога, штосьці перашкаджае гэтым ботам, але насамрэч гэтыя спайдер-боты пад уплывам чагосьці з космоса, каб вы разумелі. Вось такая жесть. Трэба яшчэ пазбіраць такіх, каб зразумець. А ён не скончыць размову з МД? Яна спытала ў яго, як насамрэч прайшоў яго... А, вось. It was totally... I didn't want to worry Harry. It seems like the suit malfunctions when it's within range of certain frequencies. How bad is the malfunction? Not pleasant, but I can handle it. Well, I'm glad you're all right, but watch yourself out there too. Let me know how things go at the lab. Absolutely. Talk soon. А Hollywood Animal яшчэ стаў правяцца, як вялікі. Ну-ка, пачакайце-ка, што тут намалявана. Там, чакай, стой. Стой. Бесконтрольный Человек-паук. Ну? Вось. Ці гэта Дайс? Не. Не, просто кшталт такі. Цікава, атрымліваецца, Майлз як бы за межамі ўсіх падзей гэтых застаецца, і ён і так там стрэсуе. Я думаю, што вялікі кавалак гульні будзе пра якраз такі Майлза яшчэ потым. То бок зараз падаецца, о, ну неважна, зараз яго праблемы не настолькі ў цэнтры падзей. Але будзе потым. А!
Цікаво, што з гэтымі робата-павучкамі, у сэнсе сігнал з космоса. Да гэта была проста тыпу калектыбл мелкі. А зараз не зразумела. Чаму Пітер не спытаў Майлза дапамагчы? Я думаю, што ён, па-першае, ён у пачатку вельмі стаў, ну як бы, не такі разважальны, таму што Гаррі з'явіўся. Я настолькі сканцэнтраваўся на Гаррі, што проста пачаў забываць пра Майлза. І ён бы жадаў, каб Майлз заняўся сваёй адукацыяй. Таму ён, па сутнасці, ён Майлза трымае, таму што Майлзу і так як бы складана. І вось ён не толькі каб тыпу яго ахоўвае, але проста мне падаецца, ну тыпу заматаўся і ў той жа момант такі: Майлз, ідзі лёкамі сваімі заняткамі займайся. Таму што ў яго літаральна там праблемкі трошкі ўжо з'яўляюцца. Так, я прапусціў дзесьці, куды мне патрэбна. І павучок яшчэ дзесьці паблізу тут. Я проста іх буду вельмі актыўна збіраць. Я дагэтуль не вельмі так як бы сканцэнтраваўся. Зараз мне супер цікава, што за хрень. Things are getting weird out there, folks. I mean, I know there's a lot of excitement about SM's black is the new black look, and I mean, it is fire and all, but isn't it just a tad moody for our friendly neighborhood so-and-so? No takers? Just me? Okay, well, you know, you come to me for the real, so I'm just trying to deliver. Stay safe out there, y'all. Там є ще заторнійки. У вас там усе в порядку? Зараз. Просто поліція спинила когось. Ну ладно. You still got it? Let's see what this thing's made of. Він зараз спробують зробити сиворотку для Коннорса. Щоб доктора Коннорса врятувати. Okay, I've overlaid the serum with an old sample of Connor's blood. If you can destroy the atoms blocking the lizard receptors, we can make an antidote, and then we're golden. Like a goose. Like a clever goose. So how's the suit working out for you? It's good. Great, even. Just takes some getting used to. Yeah. I'm gonna really put it through its paces when this is over. Won't be long now. There. Есть. Huzzah! Huzzah. Wait. Does the structure look unstable to you? Нечто структура нестабільна, але трималося, подається. If we could beam a few electrons in there, it'd stabilize it, but Коли відкривають симбіонт від Пітера, він же вже не помре. Не повинен. Vertical accelerator? That'd be like using a shotgun for a haircut. Hell of a haircut. Вони зараз будуть користатися поскаральником частиць для тих самих. The text said it needs repair, but maybe it's okay. Технар каже, ну, йому ремонт потрібний, але може все в порядку. Насамрэч нічого такого, ну, типу, просто шмат тих самих. Ой, да не буде чорних дірок, успокойся. Я просто хочу, щоб що-нибудь не працював магніти. Оп. Он не повинен вибухнути. Это просто магніти. Камон. Ну і шмат вакуума. Ну, типу... What are you doing? The suit will protect me, right? Peter. Їх вельми моцненькі поскаральник частиць. Типу прям... Relax and be a good proton. Розслабся і будь добрим протоном. Stay positive. Заставайся позитивним. Окей, ладно. Жартик. What's the inside of a particle accelerator like? Amazing. You gotta crawl in this when you get the suit back. Oh, yeah, it's at the top of my list. What's gonna happen when I realign it anyway? If there aren't any other pressure problems, nothing. You can come right out.
А чому електричність тут фігач? А, ён частка трошки не у бок адвалілася. Ось, по ідеї, Пітер не павінен памерці, калі ім сімбіота. Оп. Ковырять. It's powering up, but the beam's erratic. Use the magnets to stabilize it. How? Just find the sweet spot. Particle accelerators do not have sweet spots! There, good? There's one more set of magnets ahead. If you can't stabilize the beam, it'll destroy the serum. I got it. Ну, нюанс у тым, што я не павінен... Ладно, я дакапваюся фізічна да таго, што не патрабуе нічога такога. Don't touch the beam, don't touch the beam! Next. Давай-ка, оп. Get it, Pete? We're home free. Come on out. Сенс думаць пра горшае? Не, ён проста... Ён такі... Стейп, будь добрым протоном. Probably a static discharge. Means the Так. accelerator's working. Clever freaking goose. Ён просто кажа яму такі, заставайся добрым протоном. І ён такі, га? Типу, будь позитивним. Вось, розумієш, якби, а? Позитивний протон, а? Жарт? Ось який там сенс. Is it working? Lizard antidote, here we come. So the suit's got some sensitive ears. Apparently. What happened? More static discharges. The accelerator's still running though. The serum's okay. Їх трималося, але трошки щось запалилося. Ау. You get that side, I'll get this side. Got it! That'll work. Дивний спосіб тушити. Good, good. Так. The static discharges must have fried our fire suppression sensors. I'll try to trigger them manually. А у їх система пожаротушення зламалася зараз. А йома. But the spreading already! Can't wet that fire fast enough. There's gotta be something else I can use. Nice water pressure. Easy. Jeszcze? Everything down here is clear. I just need to help out upstairs. Oi. Fire's spreading! Not for long! Another fire's out. How you doing, Harry? I'm bypassing every safety lock known to man. Living life on the edge. But I was thinking, there's always one thing that goes wrong with any big undertaking. This was our one. Don't jinx us! That's the last of them. It worked! So you'll power it down, I'll grab the antidote, find Dr. Connors? Not so fast. There are 67 shutdown steps. If you take it out before then, we'll lose the antidote. Oof. Sounds like it's gonna be a while. You hungry? I could go get a pizza. Оу. А, божухна. I'll handle them. Я не збираюся вже розслабитися і чекати просто, поки буде антидот готовий. I thought we had a thing going! You are not his only prey! Lee! Tell me where he is! Could you not, please? I'd like to keep my fight parties small. Thought Craven was only going after supervillains. Why are they here? They must have tracked me after I stole the serum. Sorry, Harry. Why are you apologizing? I'm not worried. You've got the suit. Kick their asses. What step are you on now, Harry? Diverting the beam into the auxiliary tunnel. What's new with you? Well, I just got an extension on my student loans. Real excited about that. Так, это узмощенные челы со щитами проблема.
Ау, ау. Ай! Ай! Меня пинают! Ай! Запинали! А, жестненько. Абсолютно. Мне подобаецца, што ну, на высокай складанасці нават звычайныя ворагі не толькі прост, ну, яны і простыя, і ў той жа момант, калі не будзеш уважлівым, нават яны могуць накідаць. О, блин. Ау. Треба було скористатися моцу, ну, моц костюма. У сенсі, у моцний режим перейсти. Давайте-ка, оп. What step are you on now, Harry? Diverting the beam into the auxiliary tunnel. What's new with you? Well, I just got an extension on my student loans. Real excited about that. We're making good progress. Ау. Only 30 Ау. steps left until the antidote's Все нормально. Все нормально. Because I don't think these guys are gonna stop coming. You got this, buddy. Dobra. Co tam jeszcze? It's almost powered down. I'll finish it and grab the antidote. You need to get out. I can't leave. I'm the only one who Watch can... out! A, божик-на. А ё-моё. Капзда. И усё. Craven's gonna have fun with you. Новая штука. Дар симбиота. Want me? Come and get me. What the hell was that? I don't know. I was just so in the suit. You okay? I think so. I'm going to the breaker room. Мне падаецца, Майлз будзе тым, хто будзе ратаваць усё, карацей. Feel amazing. Let's do this. Come on. Таму што падаецца Пітер лестница. Craven was smart to stay home. Is that all the hunters you have? Really? Давай. Не атрымліваецца нешта. Давай, чел. Ось так-то лепей. Вороги... А, як звичайно, хтось один заблукав. I didn't know there were bears in these woods. Okay, before we get down to business, there's something I have to tell you.
fresh out of honey. Перед тим, як ми почнемо, я повинен тобі кое-що сказати. Пауза. У мене мед скончився. Come on. I thought it was funny. You know, all this damage wouldn't take long to fix. Maybe we'd even keep some of it as a patch of honor. Oh, crap. Those arrows must have ruptured the accelerator's shielding. Beams scraping the tunnel. Can you still shut it down? What about the antidote? Still being made, but time to start crossing fingers. Must be hurting. Ау. Ау. А, ё-моё, його ціла серію драв. Єсть. Мова була симкарська. Симкапи, видумана країна Симкарія, видумана країна Сусіди Марвел, у чесному гнізді поміж Румунії, Сербії, Венгрії. Зрозумів. Дякую велике. Дякую велике. Разобрались трошки з лором. Але гэта атрымліваецца толькі некаторыя з гэтых чалоў з гэтай краіны, Сімхарыі. Вау. А можна не выбухаць, калі ласка, ў цэнтры ў нашым? Don't worry about that. You need to get out. No, there's just a few steps left. We can still finish the antidote. I know we can. Hunters! You all should have ran when you had the chance. Жесть, какая отбывается просто. So you like smashing things? How about I smash your face? Warning. Circle blast imminent. Evacuate immediately. You're gonna are you hearing this, Harry? How much longer? I know. I'm on the last two steps. Harry! This place is coming down! We need to leave! No! You'll hold! I'm so close! Ау. Harry! Just give me a second. Минус собака. Все. Дали рада. Ай. Минус наш центр. Одрубил. Добро. І навіть зробив. А чмуренчик тільки валить. Потрібно. Прям валить. Harry! Are you hurt? I'm fine. We both are, but the foundation... I don't care about that right now. Ну все зломали, ну. Sure you're okay? Yeah. Get in there and see what you can save. I want a detailed report of the damage. Your dad's right. The foundation doesn't matter. What?
This was our dream. And it still is. But right now we have to focus on finding Dr. Connors and getting you healthy again. I got this. Блін, я сподіваюся... Цікаво, як довго Гаррі протримається без симбіота. Просто симбіот для його небезпечний, та. Ну, я ведаю. І ось, наприклад, Пітер варіація покрився. Нас на Майлса переключили. Hey, you've reached Pete. It's good enough. Leave a message. Where the hell are you, Pete? Пітер навіть не відказує на дзвонки Майлза. Hey, dude. One of the friends got its wires all crossed with an old Hunter transmission. Figured you might want to look into it. Maybe it'll lead to Lee. Sending you the source coordinates. Really appreciate it, man. No problem. Everything good? Haley and I are a little worried. It's okay. I just need everything to get back to normal first. I'll make it up to her, though. We're missing her exhibit. Okay, dude. Hope the lead pans out. Доказок больше не было, потому что это слово на 7 литров, колеса несколько разов были однокрылые. Не было больше. Так, галоўны сюжэт. Працягваць, не працягваць. Гэта просто зараз сюжэтка будзе Майлза далей. А, ну вось, дарэчы, у цэнтры пашкоджанні наклалі. Гэта самае яшчэ часовае. Праблемы з графіці ў Майлза ёсць і бойкі з містэріумам. Давайте містэріум трошки паробім. Іх варта рабіць. О, тут злачынства нейкае. Friends of the Danicast, I woke up today with one question on my mind. What the hell happened at the Emily May Foundation last night? 1 minute we're talking philanthropy and using the means of production for good, and the next... Так, мінус птушки. О, вось гэтага можна вырубіць. Гэта будзе судоўна, гэта душныя капец. Гэтыя чэлы здаравенныя са шчытамі. Зброя полетела, шчыты. І все-таки, ну нормально, падае і падае. Чаму бы яму і не падаць? Давайте астатніх прыб'ем. Давайте у Майлза яшчэ скарыстаемся яго здольнасцю. А, ну яна вось выбух і ўсё на гэтым скончваецца. Без дадатковага яшчэ удара потым. Добра. Hunters always keep me on my toes. Ну. Добра, містэріум зараз зробім і пойдем яшчэ далей па квестах. Па асноўнаму. Таму што зараз на спасобнасці перабівачка на больш мелкія такія нейкія праблемы, як звычайна ў Майлза. Яго там... Што ў яго, дарэчы? Асноўны квест зараз? А, не магу паглядзець. Момант. Так. Трансмісія нейкая падазроўная, яго паспыталі. Але, ведаеце, блин, тут ёсць яшчэ дадатковыя розныя... Хацелася бы і гэтае парабіць, можа быць. Потому что... Ну, давайте містэріум у першую чаргу, які паблізу, а потым будзем разбірацца па чарзе. Потому что актыўнасцяў да халеры проста. І перад тым, як нас сюды запіхнуць, давайте тэхналогіі таксама паляпшаць. Перасоўванне. Гэта патрабуе чагосьці. Так. Максимальная хуткасць руху на павуціне. Не, пакуль не будзем браць. Фокус. Вельмі важная штука. Третья шкала фокусу.
І гэта цудоўна. Гэта мы бяром абавязкова. Гаджеты не палепшыць здольнасці. І Майлзу нешта трэба. Прям. Вось гэта паляпшэнне. Вось гэта. А, толькі адзін у яго быў. Трэба не забываць паляпшэннямі гэтымі карыстацца. Дабіванні патрэбна на ворагах выкарыстоўваць. Так, па сутнасці ворагі будуць бясконцыя, пакуль я не наб'ю сабе те самае. Пакуль фокуса дастаткова не будзе. Так, добивание раз. А что мне Киру не генерует больше за всего фокуса? В той момент, калі мяне стало гэта цікавіць. На гэта типу готова ў любы момент і ладно. Блин, 6 добиванняў. Я буду вельмі доўга набіваць. Я прям не поспеваю. Треба поглядеть те самое. Слухайся до своих сомневов. Ага, окей. А 12 будут лазеры, добро? Ау. Душно вельмі будзе. Ну, я не здивлен, что она 3 хвилины. Блин, добіў. Трэба, можа, паглядзець, мне, можа, нешта ёсць якое-небудзь паляпшэнне, на якім мне варта сканцэнтравацца. Так, тэхналогія касцюма. Так, фокус. Ага, больш фокуса ад чэлаў у павуціне. Добра, павуцінем, потым б'ем. Больш пар. Так. Больш фокуса за здольнасці. Ціхія забойства даюць. Па-па-па-па-па-пам. Добра, рознае паляпшэнне для стелса ёсць. Але мне па сутнасці, ну, катачак, дарэчы, неблагая ідэя. Замяню зараз. Добра, ладно. Карацей, у павуціне закидывать, і зараз мы костюмчик перапранем. Дарэчы, вось он, костюм Spider-Verse. Трэба яго будзе у палёце вольным паспрабаваць. Абавязкова. Так. Блин.
Я их литерально по паутине закидал. Реально з паутинем хутчэй атрымліваецца. Я нормально так рад дам тады. Хаця не, ідзе даволі павольна. Цікаво, а можна зайти на эту локацию одразу з повним фокусом і потім розбиратися? Апошний застався. Ось, і добивання. Єсть. I'm out of there. You're okay. Safe and sound. Це удобно. Гэта выканана. Я дзённікі гэтай містэрыума. Выглядзіць каточак там такі шчаслівы. Так, тэхналогіі. Тэхналогіі яшчэ на здароўе? Ці не? Это гераічныя токены. Гераічныя токены крутыя. Іх лепей. Гэта мне не вельмі падабаецца. Можа быць, калі яго палепшыць, я пачну ім карыстацца нармальна. Калі устался карыстаць далёка ад ворагаў, ён прыцягвае ворагаў да сябе. Колькасць выстрэлаў, дыстанцыя, дадатковыя 3 мікраміны, якія дэтануюць. Ну, такое сабе, мне не падабаецца гэтая здольнасць. Апшот яшчэ плюс-мінус. Але што ён робіць? Больш снарядаў. Усё лухта. Не падабаюцца гаджеты гэтыя. А што мне патрэбна для умоўнага, то што я рэальна, вось, веб-грабер, напрыклад. Яго хацелася бы. Рэдкія запчасткі, рыкашэты патрабуе таксама рэдкія запчасткі, гераічны токен там далёка. Давайте тогда тэхналогію касцюма халера з ім. На здароўе патрацім. Мы яшчэ збяром гэтых токенаў пазней. Вось усё ўпіраецца зараз у рэдкія запчасткі тэхнічныя. Во, а трошкі лячыцца за кожны 10 удар у комбо. Падабаецца. Каточек там гэты. Шчаслівы. Так, у Пітера... у Пітера вось новыя здольнасці. Так, паляпшэнне касцюма. Прям выбух. Выбух гэты выраз у сувязь з сімбіётам, карацей, расце. Нешта ў мяне адваліўся прадпрагляд, я спадзяюся, стрым не ляснуўся. Я не ведаю, у вас часто бывае такое на твічы, карацей... у вас таксама? Так, пачакайце-ка. Раптоўна упаў да халеры дропнутых фреймаў 20 тысяч, 21 тысяча. Фреймы дропаюцца, нестабільнае падключэнне. Стрыму блага, я ведаю, так.
Так. Працуе. Ну, працуе, яму ўсё яшчэ дрэнна. Лепей не стала пакуль. Стрыму ўсё яшчэ дрэнна. Блин, неяк полностью нормально збіўся гэта. Я ў менеджеры заўсёды хацеў одну штуку зрабіць яшчэ тут. Можа быць, я зараз і не магу наладзіць. Хацелася бы бачыць... Можна edit layout зрабіць? Ну, карацей, пакуль яшчэ нестабільны чат. Пакуль яшчэ не стабілізавалася. Спынілася трата фреймаў. Фреймы вярнуліся плюс-мінус, так? Але было не крытычна вельмі. Так, layout, edit stream manager panels. Вось гэта я хацеў панельку новую дадаць. Так. Альбо што? А дзе яно? Не, яшчэ. Дзіўна. Ладно, гэта можа не тут робіць. Ну добра, падаецца, ажылі. Падаецца, ажылі. Яно на пэўны момант, ну, нешта Twitch прыкваряў. Альбо, не ведаю, мне на канале штосьці. Малаверагодна, штосьці здаралася гэткае. Паляўнічыя дзесьці паблізу. Вось там 600 метраў. У мяне просто яшчэ бывае, ну, у мяне прадпрагляд, па сутнасці, паказвае ўсё так, як у вас. У сэнсе таго, што я з Твіча гляджу прадпрагляд. І калі нешта здараецца з трансляцыяй, я ведаю гэта з Твіча. Ну, вось, але ў мяне бывае так і са стрымерамі, і з усімі, што просто плеер выдае памылку. Тыпу, перадзагрузіце плеер вось такое. Яно даволі часта так робіць. Я вось не ведаю, гэта я адзін такі, альбо гэта у ўсіх такая хрень. Так, зараз злачынства гэтае спынім там якое паблізу. І можа быць галоўны квест? Мне просто так цікава яшчэ і дадатковы рабіць. Я не ведаю, я не думаў, што мне будзе настолькі цікава. Мне цікава сюжэтнай лініі, я не люблю вельмі далёка ўбегаць па сюжэце, калі ў мяне квесцікі засталіся яшчэ старыя. Ці знойдзем якога здаравяка і яго вырабім. Вось таго. З яго пачнём. Тэарэтычна яны потым у адну сойдуцца? Так, яны павінны сысціся. Яны як бы ўсё будзе ўплываць, але некаторыя могуць ісці ў бок. То бок, ну, я не няма гарантый. Яны ўсё звязана крыху. Але альбо яно можа патлумачыць падзеі нейкія, якія мы ўжо бачылі. То бок, ну, нейкія цікавыя дэталі дадаць. На это была самая великая надея. Ну, трохи мимо, але не так далеко. Ну, не ждаю тебе сбить твои думки. Я не... Просто подсказки... Занадто размытые подсказки горш, чем аніякай подсказки. Чел, отпочивай. Тут есть яшчэ і база гэтых ёсць. Хантераў. Зноў. Давайте, ну не база, а такая типа кропка их. Так. Гэта што? Гэта... Зразумеў.
Птушечки ёсць. Я думал, что тут толькі гэтыя. Раз. И два. Птушками разобрались, а? Так. Отключить. А як вас отключить-то? Что вас контролюет, а? Вось там? Вось там подається. А, так, докладно, там панель. Оп. Оп. Есть. Now I don't have to deal with those traps. Don't worry, drone. You don't have to cover for them anymore. Looks like they're base to me. They could call for reinforcements? Not if I cut the relay first. You've been around all the other blinds, haven't you, Birdie? Так. Gonna have to check out the other blinds to locate their base. І, а я ў гэты час, так? Я, як звычайна, я не буду прям выконваць напрямую нейкія... Ну, гэта дадатковы, мім праходжу, раблю, не праходжу, не раблю. Простая логіка. Ось, але, зноў жа, актыўнасці ў горадзе столькі. Жесть просто. Дзесьці база яшчэ па дарозе была, а? Яна тут літаральна паблізу дзесьці. О! І вось гэтыя мелкія павучкі коллектаблс мне таксама цікава. Оп. What's this supposed to be? A spider pig? Я же быў тут. А, я проляцеў мімо. А дзе ён? Во, бачу зараз. Птушки ёсць? Птушек не бачу. А, калі птушек няма, можна спакойна выносіць адзін за адным. З іншага боку... Так. І мінус. Трошки я увагу їх притягнув. Оп. Мінус гэта чел. Не заўважыць. Яны там нейкія раслінкі яшчэ вырошваюць, каб вы разумелі. Thanks for your cooperation. Что? Я? Что? Ладно, неважно. Не звяртаем увагі. Просто ён раптоўна быццам бы падняўся там альбо нешта. Все? Гэта было апошняе? Правильно? Не, не апошняе. Вось гэта было апошняе. Now, what were the aggressive plant parents hiding? Wanna let me in on some hunter secrets? А вообще это Не, гэта не база. Seems like I can reroute an herbicide to their sprinkler system, which should knock out some hunters. Time to find that last blind. Yeah. А, яны раскрываюцца на тэрыторыі, я зразумеў. Вяртацца, не вяртацца, гэта недалёка. Яшчэ адна схаваная лакацыя, фотачку можна зрабіць. І ёсць успамін Марка. Я нават і успамінам Марка зараз больш зацікаўлю. Ну ладно, давайте ўсё ж таки сходзім. Мы недалёка. Это просто самы край горада, у які я буду рэдка вельмі завітваць. І раз я паблізу, то самае тое. Time to shine and take down the blind.
No word from the other blinds before they went silent. Not one. It's the spy. Мне лянутно, я ожидаю просто позабивать. Стелс, конечно, весело. Ау. Ау. Апошний був докладно... Ой, блін, неправильно тиснув. Апошний був докладно лишній. Reinforcements? Really? Couldn't handle me yourselves? Get down here! Ау. Just need a location before I head to the base. Так. А, і база буде так само на гэтай локації, правильно? Не, ну базу повновартісно ми чистити зараз не будемо. Але десь у... Ось. Bad investment. Random skyscraper. Huh. How do they hide a base in there? Spider-Man gardening services. On the way to remove unwanted hunters. Я там яшчэ. А як ён сюди гэты пясок залез? Мы ж у іншай частцы горада увогуле змагаліся. How about we just make a trade? Let me check my pocket. Слухайте, а калійні пясчани, ось тут на воді. А, тут є фонтанчик. Їх можна було шотнуть усіх. Їх можна було шотнуть просто тим, що на фонтан потягнуть. That was some angry sand. Хочеться просто забивати сім'ю на Пітер. Ну, переблутали. Я пройшов сьогодні яким подземелля. Шмат клеток навокал, а тебе тут нема. Але ці все з тобою в порядку. Я тільки зараз уважу, що на голову подобно. Ну, ось ця штука, яка висовується. А, ну гэта яна сапраўды на голову падобная. Нават у гэтай падкрэсліваецца. Можа папярэдняе на рукі, на нешта падобнае было. А, чекайте-ка, тут же фоточка ёсць яшчэ. Тут ёсць база паляўнічых, але мы заб'ем. Зараз не будем рабіць. That's perfect for Robbie. You know, for a place where everyone's comfortable calling out when something's wrong, people here sure hate admitting when they're wrong. The writer in me does love the iron. Так. А, і тут ёсць во. Запытанне, запыт ад нашага сеціва. Запыт ад Говарда, гэта чел з птушкамі з першай часткі. Ён, па-моему, яшчэ тут не быў. У яго даволі дзіўны запад там, звычайна, і на акрабатыку. Птушкі, коцікі, цудоўна. There it is. You and the birds taking a trip? Think I'll skip this one. Wait for the next. Used to love the ferry.
Felt like I was Это кот Майлз, конечно, нашептывая. Ну, небезпечный кот-симбионт. See that yellow Симбикот. skipper with the black bottom? That ride's got style. Honey of a boat. Wish I could take that bumblebee out for a spin. Hey, Howard. Ride it all the way across the river to those 3 pillars. An ancient city hidden in the clouds. Ancient city? Что ты говоришь? Lost me, Howard. Over to the right. Look for the red lights. Что? Ты вельми... I see 'em. А, ось. 3 smokestacks. But why? I worked in that factory for 20 years. Laid off. Lost my purpose for a while. And then when my wife passed, lost my heart too. But my birds, they taught me how to fly again. Especially little Pidgey. Howard, I'm here for you. That's one. Can you spot Lady Liberty herself? She's way over to the left. That's her, all right. Watch. Huh. That's the flock. I need your help, Spider-Man. I'm finally going on an adventure. Ты Бенсон бы развитываешься, чел. Want to set my birds free first. Let them see the world outside this city. NYC is the best place in the world for pigeons. Can you though. take them up north for me? Somewhere peaceful? But they need you, Howard. It's their time. Try a whistle. Він каже 200 голубов кудись на полночь. Навошта? Що, чел? Що з тобою не так? You got it, Howard. Let's fly. Добре. Let's stay by the water. I'll think of a spot soon. Battery Park. You can poop on anything and anyone there. Nothing you all haven't seen before, though. We'll keep going. You get a nice view on top of the Brooklyn Bridge. Квест, а 200 голубов. Кудись у подорожжя. Кабі не побачили сусвіт. Не питайте. Але вайб кайфовий. Просто ніяк сумно гучить. As much as I love BK, this isn't the right home for y'all. That sea breeze looks strong. Let's pick up some speed. Woo-hoo! Hey, Pidgey, hit us with a barrel roll. Yeah, buddy. What about the woods near Queens? Що ми робимо з голубами? Одводимо їх кудись на північ. It was like a hidden oasis. У ліпше місце, чим я не, де не були. Oh wow, a regatta. Howard would love that. Don't worry, birds. We're almost at your new home. Y'all feeling our web wings? Thanks for the inspiration. I'm gonna miss chasing you birds all over New York. У попередній частці було за Майлза такі моменти, якраз таки, що ти по сутності голубам, ну, голубов збирав Говарду. Тому що він згубив їх повсюль. А, ось як голубці робляться. Окей, ладно. Я не думав, що це такий складний процес. А Нью-Йорку ви там обов'язково повинні удільничати? Thought of a place over in Queens. My mom showed it to me when I was little. Lots of nature and space for Pidgey and friends. That sounds nice. Thanks. Not many folks have been kind to me in my life. Anytime, Howard. It's a new borough, but it's still close enough for you to visit. I'll get this bird settled and be right back. Howard,
Говард, только не кажи мне, что ты усё. Hope y'all like the new digs. Well, that was a workout. Whew. I'll catch the next train. О, до речі, у першій же частці був... треба фаст-тревелом покористатися. У першій частці просто фаст-тревел працює, простігніки. О, він реально просто апошнє, що він зробив, це голубов своїх відправив. Oh, hey, Spider-Man. Sorry. Howard was a friend. Take all the time you need. If it helps, it looks like he was at peace. It does. He's on a new adventure now. And his wife's with him. Блін. Нечакано нечто. Don't worry, Howard. The flock is free. Ну... Я сюди відпочивати прийшов, не сумувати. Так, а где? Наверх сидеть, а? I think I know how to use this. Так, ось редкі запчастки. Може одразу забрати. Чому він там однозначно там буцім будинник іде? Дивно. Це просто аж ну два яшчэ контейнеры поблизу, я не ведаю. І оно не только бы гэтыя запчасткі мне прям патрэбныя былі. Тэхнічныя вось гэтыя. Але ніколі не ведаеш, калі яны спатрэбяцца. Литеральный контейнер перед окном стоит у человека. Ходить залипаюсь, то ну нормально человеку. А, там телевизор есть. Ладно, ладно. Так, квесты. Оп. Ладно. Так, па-па-па-па-пам. Зноу Містеріум. Бруклін Хайтс. Ёсць квест у Пітера Паркера. Гарден гэта у нас якраз такі база, якая шмат гераічных токенаў дасць, але яны нам не патрэбны зараз. Нам рэдкія запчасткі патрэбны. Наконт рэдкіх запчастак мы доўга забівалі вось на гэтыя квесты. І нам Пітер Паркер спатрэбіцца там. Таму пераключаемся. Let's go. Это для фундации тетушки Мэй и... забываюся, як яе лічуць. Маці Гаррі, карацей. Палёты на паутине, до речі, треба паглядзець, ці можна... Там была магчымасць яшчэ паскоры, толькі я не помню, на які ресурс мне для гэтага патрэбна. Зараз злачынства яшчэ спынім тут. Bad guys harassing those people. Gotta move. Get ready, Spider-Man. Come on. They had to know I'd be here sooner or later. Усё? Парировать ворогаў. Угу. Не зрабіў я дадатковага квестика. Я за так хутка даў рады. А чаму Пітера? Дзе музычка Пітера? У Майлза просто такі біт даволі кайфовы, музыкальны. Кожны раз, калі ты, у залежнасці ад дынамікі і хуткасці палётаў, у Майлза трек мяняецца. Вельмі крутая фішка. У Пітера таксама падобная штука ёсць, але больш такая супергеройская, дэфолтная. Here you go.
Now you're in much better hands. Bless you, Spider-Man. Ти голос надривний. Злочинство спинили, все зробили. Ідемо далі, назад вертаємося все ж таки. Я тут іншу штуку збирався робити. Блін, тут якраз таки поблизу гэтай вогняної чели. Ну да ладно, хрен з ними. Давайте-ка, оп. Проехались по воде, нормально, поскорились. У меня закаток битбоксить у Питера только криповый строй, ну... Это фундация, Эмили, по-моему, Мэй фундация, так, Эмили, по-моему, я ключ. По сутности, это фундация по разным биоштукам, ну и технологиям, які для ахову планети, скажем так, накормить сусвет, скажем так. Фундация для людей у основним, але при максимальному захованні, ну, не шкодить на... Это экологичная, короче, штука. Так. Турбіну треба. Куди? Потрібна вишеня. Айоми. Ладно. Я нечто згубився. Так, мені туди потрібно, так? Але я навіть і не близько до тої вишені, яка потрібна. Во, полетели, короче. Блин. Давай. Так. Доставили турбину раз. Ще одну турбину. Дайте-ка мне потрібно там одвести на момент. Зараз я турбіни гэтай подостаю. Есть. Яшчэ. Блин. Да ё-моё. Строй Питера не меломан. Не, ну вот зараз ось гэта дефолтная музыка, яка грае, гэта вось по сутнасці тэма Питера. Есть. Что? Уже зламалася? Одна з турбін одразу нешта адвалілася. А ё-моё, там паляўнічая. Питер. Meeting like this? Stay out of our way, and we won't have to. Really? I'm in your way? Ножуй куляпі, ну. Ось гэта турбіна. Оп, ляці. Тільки навошта я не скажу, що... Я так і не зовсім до кінця зрозумів, що гэта турбіни роблять, але я... Ну, окей. Зараз момент я дойду, літерально на момент.
Усё, я вернувся. А, йо-моє, тут почалося. Тут утягло одразу в ніяк. Що за халера? Чому ти бандит і ГТА? Мені падається з кожним разом, типу, коли я знаходжу їх, яны мацней становятся просто того, що я приходжу, яны генеруються якби івенти, і чим вище мені уровень, і чим більше я вже таких зробив, тим більш складно яны становятся. У мене такое відчування. Тому що яны реально стали ніякі більш... До этого було, ну там, 5 ворогов, а зараз ніякі десятки прям луплю. They say their boss is coming soon, and that he wants to meet me. I'm not waiting around. Альбо все ж таки говорка про Крейвена була. Sorry to break our promise, Kimmy. Я не упевнений. Мені подається, що все ж таки Марка з самого початку, він докладно, ну я не ведаю. Ну, гэта іх версія. Ён ніколі не казаў, што гэта Крейвен, казаў, што яны вось гэтыя. Можа быць, ён ні Крейвена, ні халера не меў на ўвазе. Так. Знайсці... А, вось і крышталікі новыя з'явіліся, так? Так, мені падаецца, крышталік новы. Может быть, мы историю Марка Сэндмена разберемся, чему, что и як. There's another crystal, but no sand minions. Not that I'm complaining. That should work for Robbie. Зараз коментар о дробі буде. Не, не буде. А де паучок? Ви бачите, пропустите? Я бегу. Так, і ось гэта крышталь. А гэта тое месца, дзе ён выбухнуў, атрымліваецца, так? Але пясчаных людзей... Што за халера? А? А ё-моё. За халера. Кришталік у розум помістив Марка. І зараз воно вже змагається со мною усьо. Яны будуть бесконце з'являться? Я не зрозумів. Подається бесконце буде з'являтися просто. Ага, тобто можна було бесконце з ним битися, поки я бы не очмурив.
Ну-ка, що у тебе там у розумі? I tried to be the best dad for you, Kimia. I really did. All I can do is hope they didn't get you and that you're safe at your mom's. I love you so much, Mia. We'll be together again one day. I know it. Окей. Але я повинен бути у маті своїй. А де маті? Я ж не ведаю. Альбо я, ну, Пітер може ведає. Hey, been calling you. My source at the raft told me Marco keeps repeating some address in Queens. Sending it to you now. You should check it out. Я надо розпочав повторяють. Maybe that's where Kimia is. Hey, MJ, you think you could patch me through to Marco at the raft? Hang on while I look into it. Добро. Okay, all set. Patching him through now. Spider-Man. Sorry for my... well, the mess. Thank you. You helped me get my mind right. I'm sorry for not listening. Guess I never got to know the man behind the sand. But I think Kimia's at her mom's. On my way there now. Ідемо перевіряти дочку гэтага чела. Ну, Сандмана. Give her those crystals. Something to remember me by. Of course. Take care of yourself, Flint. Ау. Амаль палець затримався. Так, да я не то зробив. Давай. Оп, полетели. Карацей, тут есть система пострелы, я забыў, що у першай частцы было прям, ну, смешна, хоць я вельмі рэдка ім карыстаўся, таму што просто перасоўвацца прыемна, але система фаст-трэвел дазваляе карыстацца метро, і яно літаральна, ну, там катсценка кожны раз розная аб тым, як Пітер Паркер, карацей, просто, ну, рэальна едзе ў метро у касцюме Спайдермена. Это даволі смешна. Так, вось он дом. Але дом цэлы па выглядзе. Можа, паляўнічыя ніколі сюды не дабраліся. Kimia? Who is it? She's okay. Що в порядку. There was more I could do. Maybe I can ask some lawyer friends to help Marco with visitation rights. Угу. Ну, штось корисне зробили. Так, давайте наступный квест. Граффити, давайте основной квест возьмем. Ну так, по основному пойдем, у нас еще час есть, я думаю, основную миссию мы сможем зробить, але зараз мы на Майлза переключаемся. Там десь перекусив хутенько. І зараз якраз таки хутким подорожем скористаємося, тому що я рідко вельми їм користаюся. Яно якби не вельми потрібно. Ось, fast travel. Ні, не буде. Добре.
Блін, шкода. Не, пригоже, конечно, Fast Travel, але з метро було смішней. Було що показати. Може, конечно, не завсёды час часу можна на метро доїжджати, але, конечно, так. І перед тим, як ми почнемо гэты квест, я би хотів полепшення ще накинути. Так. Токен героя потребуються, нема такого. Полепшення здоров'я, вось, трошки лечиться на кожному 10-му ударі. Знову токен героя. Граплер обов'язково берем. Собі. Здольності у Майлза, тому що ми за його будемо битися, правильно? Давайте... Я не виноват. Ось гэта полепшення. Ось так. І яшчэ два скілл-пойнта ёсць. Пойду сюди і сюди. Мацуем Майлза. У Майлза, до речі, дві нейкія схаваныя здольнасці яшчэ ёсць. Я так думаю, што далей па сюжэце будзе. Из-за того, что у нас есть некое взаимодействие с Мартином Ли, ну то бок с мистером Негативом, я так разумею, это оно будет звязано. Тушки паляўнічых. Бачно. Yankee was right. The friend picked up a signal from this satellite. Let's see what we're working with. This is no hunt to be proud of. A stain on my legacy. A disgrace. But deadly nonetheless. Find them. Kill them. Craven. How many more people are on this guy's list? Drone. It's using this satellite network to track his targets. Oh, you're not getting away that easy. Я бачу 3 варіації гэтага слова. Там докладно там було. Так, дайте момент я почав глядати список, які мене закинули. Яно докладно гучало, і там 3 падобных слова ёсць у спісе. Карацей, і гэтае слово некалькі разоў карысталось так само. Я прям бачу гэта ў спісе. Hollywood Animal. Осторожно, осторожно. Лётаем, спробуем перехопить сигнал на так само на дрону. Амаль? Есть. Загрузили. Минус пушка. Судовно. Ці можна арганізаваць сустрэчы двух павукоў, яны прям арганізаваць не, але падчас боек час ад часу бывае, што ты робіш просто нехта, напрыклад, там збівае кагосьці на вуліцы, ты паддалучаешся і яшчэ адзін павук выскоквае, і вы ўдваіх ужо лупіце іх. То бок у Open World яны сустракаюцца час ад часу. Нават жартікі ёсць, там быў мемчык, яны адзін аднаго паказвалі па тыпу ты павук, не ты павук, вось гэты мемчык там быў. Дакладна гэта, амаль гэтая. Ну, типу, розніца ў 2 сімбалі. Там самыя блізкія варыяцыі ў 2 сімбалі адрозніваюцца. Я кажу, слово можа быць нават нерэальнае. Я ўсё яшчэ так і не праверыў, ці яно рэальна існуе. Вось. Але я яго пакіну як ёсць, таму што гэта трошкі адпавядае логіцы, што магія не заўсёды бывае... Ну, типу, моя думка, калі я словы гэтае ствараў, што калі слова нават неправільнае, яно не павінна быць абавязкова сэнсам. То бок так, асноўныя словы ўсе маюць дакладны просто адпаведнік, але гэтае слово трошки сваё. Яно трошки на выспачке у адрозненне ад усіх астатніх, і таму яно типу нармальна, што яно типу магія не час часу просто не слова. Ну типу гэта можа быць просто набор гукаў канкрэтных. І моя фантазія ў гэтым тое, што
словом будзе складаным апошняе. Вось такая фантазія, як бы я падтрымліваючы гэтую фантазію ствараў штукі. І калі першыя 4 я гугліў, пераправяраў, што яно ёсць, то два другі, ну, вось гэтыя апошнія 3 я менш, я недаўкладняў, таму што у маёй фантазіі гэта маглі бы быць проста абсалютна словы, ну, проста набор гукаў. Вот толькі тады вам абсалютна немагчыма было бы шукаць іх, таму я хацеў хаця бы базовую магію, каб яна адпавядала нейкай нашай логіцы. Оу, я трошки затрындзеўся і прапусціў размову, і але ў мяне раптоўна з'явіўся квест наведаць тату, а гэта літаральна на могілкі мы зараз пойдзем. Вось так вось нечакана у нас. У сэнсе сюітэх. Што я прапусціў? Ладно. Давайте тады. Наведаць тату, дык наведаць тату. Блин, як же кайфово по городу пересовываться, я просто прям кайфую. Можно нават, ну, типу, геймплей нахрен, геймплей просто берем и летаем. Спочатку мне не вельмі падабалася лётаць, але ў гэтым ёсць свой кайф. Типу я такі, блін, палёт вельмі спрашае, але ён прыемны, ну, па адчуваннях, гэта гладзіць. І не ідэальны далёка, больш манеўраў на з гэтым самым атрымліваецца. Оп, вы бачыце? Прабачце. Не спецыяльна. Лепей атрымліваецца манеўры ўсё ж такі рабіць на павуціне. Адзінае, што, блін, такая сцэна, што давайте я касцюмчык прапрану. Трошкі я са сваім котикам. Коцік, канешне, круто, але гэта не у настрой. The End Suit. А гэта ў першай частцы нешта такая тэматыка была. Ну ладно, давайте. Самы дэфолтны. Цукеркі ўзяў. У сэнсе цукеркі. Hey, Dad. Could really use your help right now. I'm doing everything I can to find Lee. But nothing's working. На могилку покласти. Не, такого не брал. A hero is someone who doesn't give up. And I'm not. I just don't know what else to do. Maybe I should just ignore everything else and spend all my time trying to find Lee. No. If people need help, I'm helping. And I'll find Lee. If Pete's too busy, I'm Spider-Man. I can handle everything myself. Wish me luck, though? Ён вырашыў зараз, што самастойна разберэцца з Мартинам Лі, ну знойдзе яго. Мартин Лі — гэта той, хто забіў яго тату. Типу, пры магчымасці, нават не гледзячы на тое, што Пітер, ну, заняты, і, карацей, ён самастойна дасць рады. Ну, на Пітера ён не крыўдзіцца, але вось такая вось нюанс, што ён можа ў праблему ўлезці, пакуль ён будзе адзін. Так. Упэўнены, што будзе зараз Identify Target. Ага, зловіць дрона. А чаму там адзначаны абодва? Типу без розніцы, хто будзе яго рабіць. Зразумеў. Я упэўнены зараз хоць патэлефаную абавязкова. Таму што галоўнага квеста няма зараз. Музычка такая нейкая трывожная. Дрон. Яшчэ паблізу. О, наконт касцюмчыкаў паспрабаваць. Хацелася паспрабаваць са Spider-Verse 1. Глядзіць, як ён будзе... Ці будзе ў яго з анімацыяй прыкалдася.
ён герэйшных токенаў патрабаваў. Вы адкрылі анімацыю, фільмовую анімацыю і коміксную анімацыю, якую можна актываваць на касцюме. Ага, добра, то бок я адчыніў новую тып анімацыі. Во, бачыце анімацыя, карацей, з сваім гэтым самым... Анімацыя Spider-Verse, такі, з паніжаным FPS-ам на Майлза. Толькі там справа ў тым, што ў мульце ён быў не паніжаны, а пераменчывы, то бок FPS на Майлзе мяняўся, то на больш актыўны, то на больш павольны. Але проста сам факт. Доўга я так лётаць не буду, таму што мне калі ўсё навокал у іншай хуткасці, і ён раптоўна такі вось дзіўны, мне не вельмі хочацца так рабіць. Так. Давайте, дефолтны пакуль, таму што нейкі сур'ёзныя тэмы пайшлі. Hey, Miles. Just spoke with Pete. He's heading over to Dr. Connor's house in Queens. Stay ready in case he needs backup. Oh, really? Ага, з Коннорсом нешта. Ну, ён кіруецца да дома Коннорса і можа спатрэбіцца дапамога. Sure. Okay, thanks, MJ. Sounds like he doesn't need me. Maybe I'll go see Haley in the meantime. Пра мне ненавісці да гэтага лол-фепісу стылю. Чаму? Ну, у мульце ён вельмі арганічна выглядае, тут не вельмі, я скажу. Просто тут я прэтэнзію як бы разумею. Але да мульта я прэтэнзій тады не разумею. Мне таму і пытанне адсюль. Так-то разумею кожному на сваё, але просто, ну, типу, цікаво. Калі не падабаецца, то што канкрэтна не падабаецца? Блин. Оп. Yeah, that'll definitely work. Reminds me of the people who write into the Bugle, and a few who work there. Заниженный FPS это теперь у нас гульнявая фішка. Не, я не про гульню, но я кажу, у гульні мне не вельмі падабаецца, таму што ўсё навокал не ў тым жа рытме. Типу, мне падабаецца, як Spider-Verse зроблены, чаму ранейшы выглядае, і там, дзе у Майлза Маралеса змяняецца FPS. Калі вы не ведалі, у Spider-Verse FPS паказваюць псіхалагічны стан Майлза. Вось такі прыём, калі вы не ведалі. І карацей, калі ён упэўнены ў сабе, то у яго росце колькасць фепісаў прямо ў кадры. То бок ён пачынае рухацца ўсё з большай колькасцю кадраў у секунду. Калі ён не упэўнены ў сабе, колькасць кадраў падае. Вось такая вось цікавая херня ў Spider-Verse карыстаецца. Вось, і там гэта сюжэтна неабходная штука, і плюс яна яшчэ вельмі арганічна намалявана. Аж мурэнейша проста. Таму у мульце ў мяне я як бы толькі за. Тут я не вельмі згодны, таму што ўсё астатняе, ведаеце, у стылістыкі, калі ў цябе ўсё іншых эпісаў, і ён толькі запаволены, і яно ніяк нічаму не адпавядае, проста не супадае з хуткасцю. Ну, такое сабе. Што заблакавана? А ў чым заблакавана? А, вось тут? Не тут. Я не разумею. Да что ты будешь робить? Оп. Вось тут? Нечакано. Я не бачу сам мульт па пауку, але бачыў гэткія штылі ў апошнім Pass in Boots падчас боек. Яна не выглядае добра, яна выглядае дзіўна, непрыемна, вельмі непрыемна. Візуальны аналаг шкрэбання цыком па шклу. Я не глядзеў ката ў ботах, але я чуў шмат, ну, тыпу, ён так часта паўсюль трапляецца, што ён, тыпу, круты нейкі. Ну, я зноў жа, я ацэньваю проста таму, што людзі кажуць. Это не толькі аб маё меркаванне. Ну, типу, я О, блин, падпаліў сам себе. Мне патрэбна меркаванне яшчэ, ну, типу, хтосьці, хто глядзеў і тое, хто можа патлумачыць.
Тому що мені цікаво, ну... Так. Добре, тут пролізем. Ідеальна система безпеки, спеціально, як ми могли пролізти. And here we are. Мне што непрыемна, вось, ну, калі казаць пра фепісы, мне вельмі не падабаецца, ведаеце, як на Ютубе існуе анімацыя нейкая, і яе паскараюць. Тыпу, о, тое, што было ў 30 фепісах, яны зрабілі ў 120 фепісаў. Мне млосна. Я той, хто любі... Я ў гульнях люблю высокі фепіс. Ну, тыпу, зараз нават налады, каб вы разумелі, не графіка, а перформанс больш. І мне лепей больш кадраў, чым больш высокаякасная графіка. То бок, ну, мне комфортна, тыпу, на 8, ну, тыпу, 60 плюс фепісаў, у ідэале 120, тыпу, ну, прям ідэальна. Мне тады комфортна. Калі гульня абірае свой стыль, там, нізкі FPS, але, ну, імітуе яго, скажем так, то тады ніякай прэтэнзіі, але мне прыемней, калі так у аснове сваёй, як бы, ну, у аснове сваёй, як бы, даволі стабільна высокі FPS. Але ў анімацыях абсолютно пофіг. І вось мне што раздражняе, ведаеце, вельмі вока тузае павялічаны FPS, ну, там шыішкай, чым-небудзь яшчэ нейкімі прыладамі было, даўно ўжо проста такая катэгорыя відэа ёсць, дзе анімацыі проста бяруць і паскараюць. То, што было рэальна там у 20 кадраў, у 24 кадраў, 30 кадраў максімум. Яны паскараюць, робяць 120 кадраў, і яно настолькі ненатуральна выглядае. Там, дзе ў сцэны быў імпэт, там нейкая штука, ён поўнасцю знікае, і яно млосна табе проста як вада нейкая выглядае. Я не ведаю, мне вельмі збівае. Малю анімацыю 10 FPS, аж дзіўна, што людзі гэта вытрымліваюць. Не, тыпу, якраз такі анімацыі нармальна робяць. Яны ж большасць анімацыі малююцца нават не... Яны не ў 24 FPS, яны робяцца, тыпу, рэальна... Ты, можа, магільшчык можаш назваць. Яно называецца... 2 до 1 альбо 3 до 1, гэта калі тыпу 2 кадры малююцца у, ну, 12 кадраў у секунду, то бок у цябе 2 кадры, хоць і 24 кадры, але 2 кадры паўтараюцца. То бок, ну, кожныя 2 кадры яны паўтараюцца. Час ад часу запаволіваюцца нават яшчэ больш. І рэдка калі выкарыстоўваюцца ўсе 24 кадры. Ну, у анімацыях. Я глядзела і тое, мне стыль зайшоў выдатна. Ну, пытанне не пра стыль, а можа быць пра FPS. Ну, тыпу, таму што стыль візуальны, ну, той, што я бачыў у Кота і у гэтага самага, і у Spider-Verse ачмурэнейшы візуальны стыль, але пытанне можа быць канкрэтна да FPS. Ну, тыпу, таму што ёсць заігрыванне з ім. Лічыцца крутым, так, але сам стыль анімацыі з low FPS сама менш спрэчная. Сапраўды ёсць людзі, якія лічаць, што яно выглядае вельмі добра, але хапае такіх, хто лічыць, што гэта наадварот дрэнна непрыемна. А ёсць людзі, вось, ну, тыпу, заігрыванне з FPS-амі неяк раздзяляе людзей, вось, таму мне цікава, тыпу, мне цікава прыбаць. Ты бачыў вось гэтыя відосы, дзе на Ютубе, дзе бяруць, ну, тыпу, арыгінальную анімацыю, проста паскараюць яе ў некалькі разоў. Ну, тыпу, не паскараюць, а дадаюць кадраў, якіх там не, ну, не было, па сутнасці, проста 120 FPS там, дзе было, тыпу, 24. Ты бачыў такое? Я лічу, перапады FPS таксама сталевым прыём. У гэтым, ну так, ну, калі ў гэтым сэнсе, проста гэта адзін з прыёмаў, і калі паасобку раздзяляць, ну, тыпу, ўжо дэкампазіраваць усю штуку, то вось гэтае пытанне хутчэй узнікае. Тыпу, канкрэтна дэталі, проста камусьці можа падабацца ўсё, акрамя аднаго прыёма. Мне вось цікава меркаванне, якое, ну, якога ў мяне няма. Ось, таму што адкуль я яго яшчэ вазьму, калі гэта не маё меркаванне, у мяне такога няма. Так. Hey, Unc, why'd you stash tech in this skyscraper? Ever heard of the Braxton heist? No. О, жучок. It was my debut score as the Proudhon. First time working with a crew, too. We went in to steal prototypes from Braxton's secret tech division. This kid double-crossed us. Who? Never got a name. Hold up. I'll hit you back. О, зараз звонок яшчэ на конт паучкоў гэтых мелкіх. Okay, finally unscrambled that third-party ping. It's using the same code and frequency as us. Did someone steal our tech? No way. We keep that locked up tight.
Are you sure? I mean, unless there's another Spider-Man out there, that's... Nah. I'll keep digging. Maybe if you send me a few more, I can figure this out. То есть користається нашими технологіями і посилає сигнал з далекого космосу. Ачмурененько, так? Зараз я просто диалоги послухаю, вернуся до чатки. Starting to get why you were Dad's toughest case. Good looking out on the stash. Wonder who got the best of Uncle Aaron. Not many people can do that. Хтось ці, карацей, був лепей, чим Праулер, і гэта, ну, типу, дзіўна. Can't let those robbers break into that building. Actions meet consequences. Усё? А, яшчэ ёсць. Так, ёсць ли тут строй фантастычнай чацвёркі для Пітера? Я не бачыў, як мінімум яго не было пакуль. Але я не здзіўлюся, калі ёсць. Я бачу, не на ютубе, на торрент-трекерах робяць больш вэпісаў у фільмах, і так мне непрыемна гэта глядзець, выглядае неяк вельмі ненатуральным, калі няма іншых крыніц, а паглядзець хочацца было такое з нейкімі старымі стужкамі. Нават рабіў перакадроўку праз FFmpeg, вяртаючы родны FPS. Окей. Я просто думаў, што можа быць, тыпу, гэта... Ну, у мяне была такая невялічкая тэорыя, калі ты сказаў, мне з'явілася невялічкая тэорыя, што можа быць наадварот табе, ты з тых, каму падабаецца наадварот падвышаныя FPS. Але і гэта не так. Ну, тыпу, мне просто цікава, у чым псіхалогія гэтай штукі. Ну, разумееш, так, куды я спрабую скапаць. Ну, конечно, маленькая тэорыя не пацвердзілася. Атрымліваецца, што яно агулам вось гэтае... У тебе можа быць атрымліваецца нейкі дыапазон на FPS, у якіх табе комфортна. І вышэй-ніжэй яго дыскамфортна становіцца. Я так разумею. Я бачыла, як аніме паскараюць пра шыі да 60 FPS, гэта выглядае всрата. Але калі паскарэнне або запаволенне зроблена адразу наўмысна, на мой густ, гэта нармальна выглядае. Ну вось яно, праблема ў тым, што яно, калі яно не наўмысна зроблена і не чалавекам, які не разумее, што робіць, то яно нейкая лухта звычайна атрымліваецца. Вельмі непрыемна. У нас тут 10 птушечка. А, вось там. А, вось это ж хрень. Зараз полетаем крыху. Data to figure out who this thing's tracking. Все просто полетать и нормально. Ничего такого. Угу. Они будут сейчас еще и перешкоджать. Так, минус раз. Не, камон. О, нарешті. Я знову трапив у зону його. Ну, не то я, не ті кнопки натискаю. Дякую, що він заповолюється, каб допомогти мені з гэтым. Було б вельми душно.
see who this roid rage city pigeon was after. Шукала я ще чоловіка. Окей. What would Craven want with an engineer? Кревін чомусь висліджував людей. Bothering her anymore. Gotta take out the rest. Не зрозуміло. Так, добре. Я ось от... Блін. Так, типа поспею я ще один квестик? Давайте, я думаю, поспею. Давайте дослухаем, что Майлз расскажет, а мы отправимся одразу на кропку. Потому что хутчэй за все некий квест еще может з'явиться. Блин, злочинство еще по дороге. Ладно, разберемся зараз. Should have known it'd be cultists. Drag someone your own size. Сучасний телевізор, до речі, так само на гэта хварэюць. Падушаць FPS, генеруючы прамежныя кадры. Мяне знаёмы парсюпалі тэлевізора, які падарвалі ягону дзядзьку. Непрыемна нейкая выява была. Тэлевізор, ну, не танны. Апынулася там усе рэжымы, акрамя аднаго штучна павышалі FPS, і менавіта праз гэта выява падавалася непрыемнай. Што за лухта? Ну, типу, гэта павінна быць вельмі... Я проста не разумею, чаму гэта па дэфолту лічыцца добра. Я не супраць генераваных кадраў. У гульнях, звычайна, типу, калі візуальны стыль, конечно, не быў зроблены па той, каб быць на лоу FPS, то як бы ўсё ок. Переключаемся на Пітера зараз, будь як ацэнкі, блин, не паспеем абмеркаваць. Let's hope Connors is home. And still in control of his green alter ego. Dr. Connors? Dr. Connors, you here? How long has that been going off? Connors' family. Heard his wife left with their son after the first lizard fiasco. Жонка сышла да яго пасля першай падзеі з яшчурам. Так. Што у нас яшчэ ёсць? Дзесьці патрэбны сляды Конора знайсці. Дзе ён зараз знаходзіцца? His son's room. Чого такого? Animal lover. Мені падабалося выкідаць луску з ложкай. Ну, складанае жыццё. Не тое, што яну ложку можа ператварыцца ў нейкую пачвару, блин. Окей. Можа быць яшчэ штосьці па хаце. Ну, оп. О, што за гук? Доктор? Ты тут? Конорс быў тут. Ага, і драка была там бачана яшчэ разнесеныя рэчы. Так, молекулярныя механікі, рэкамбінацыя. Ён шукаў лячэння. А, ну то бок у яго атрымлівалася, так? Угу. Блин, здоровенный дом у яго. Ось он тут нешта спрабаваў зрабіць. Он может... Ага. Можа у яго тут невялічкая лабараторыя дзесьці. Тут нормально, ён так подразнёс усё.
О, окей. Мінус стол. He tore through here. How are you still standing? Hello? No numbers on the keypad. 0451 було, ні? А, ні, 0451 гэта був код ад Конорса. А што гэта можа быць? Keys play different notes. Maybe the code's a song? Should search the house for something musical. Добра. Я могу, конечно, подобрать, але давайте знайдем... Альбо давайте брутфорсить. Я думаю, ачивку мне за это дадуть. Так. А, All Maldonald had a farm. Йо. Ось гэта вот. Окей. Ачивку не дали. Отстой. Probably kept him and his family safe whenever he had an episode. 3D принтери, розне. А ё-моё. Паникрум. More time in there than in his own bed. Жесть. Это место, где он себе запирал, как бы не нашкодить никому. Я могу? Нечто. Я пропустил? А, вот, камеры. Motion sensor triggered the security cameras about 30 minutes ago. 30 хвилин назад он был тут. He was trying to test his blood. Ага. Магчыма, Крэвен нешта іншае ўтыркнуў у яго, не зусім звычайнае. Оу. Яшчэ горш, чым звычайна. Craven's gonna pay for putting Connors and his family through hell. Добро. Ён дзесьці там. It couldn't hold him. А, ё-моё. Exactly how Craven likes it. Ён вырваўся. Што мне тут пашукаць-то можна? А, вось. Пожухна. Час-часу актыўныя кропкі не актывуюцца. Незаўважныя. Альбо незаўважныя, проста я іх не бачу не заўсёды. І паляўнічыя прыехалі. Цудоўна. You have no idea. You are glorious prey, worthy of Craven. Let me tell you how this is all gonna go down. Leave Connors alone. He doesn't deserve this. But if you or Craven keep going after him, you'll answer to me. А, ё-моё. This whole lizard hunt ends now. Ау. Does Craven even know what he did to Connors? All so he could prove something? He's all this just a game day. А, ё-моё. Прям тут войну целую развязали. You and the lizard will make great trophy. Craven wants a hunt. I'll give him one he'll never forget.
Ау. He's gonna wish he never came to New York. А боже, ну, Паркер, их голос психованный становится. Угу. Я не знаю, що Конорсом. Lizards across the river. I'm not gonna make it in time. Is it 1800s? I love the braids. Okay. Yeah, okay. I see it. Lee is still out there. The city needs me. It's Spider-Man, right now. One second. Pete? What's going on? The market? Як мені года потрібен гэты момент? Ну, яна была і ў першай частцы. Ну, типу, яна актыўна. Альбо пра што гаворка? I'm sorry. I'll text you. Яна, я не помню, яна, по-моему, нават... Я просто не ведаю, яна кананічная для Майлза Маралеса ці не? About time Pete called me back. Hey, how's it going with Haley? Had to bail. Lizard's loose. Could use your eyes in the skies. The lizard? Also, Haley thinks I'm crazy for trying to find Lee. Seems like everyone does. Ну, короче, яна была. Ну, типу, гэта яго... Ну, іх там пакрыху стосункі развіваюцца. But that's not what this is. It's my job to protect y'all, not the other way around. I get it. Просто гэтага мала ў гэтай частцы, яна... Таму што гэта не толькі частка пра Майлза, яна, ну, типу, адразу спрабуе шмат вельмі ўзяць. Адначасова. Я што, дзесьці тут і Майлза выклікалі. О? Я ўсё забываюся, што ў яго небачнасць ёсць, я не карыстаюся амаль ніколі. They're using drones to track the lizard. Maybe I can use them too. That a passive defense system? Yep. Good to know. Gonna keep my distance. Can't let these guys. Нічога не ведаю, гульня года пра Бурсічка Бориса. Дык гэта самае, гэтая гульня яна выйшла ў 2004-м, вы можете не... Ну, ў 2024 можна не пераймацца, што хтосьці забярэ, ён какой-нибудь гульню года забярэ, уже не забярэ. I think so. Why? Got an idea. I'll work on it while you clear the warehouse. 2024, так я неправильно сказал. То, до речі, момент, калі можа быць варта переключыць нейкія навыкі на стелс навыкі, але і так нормально здаецца будзе. Чел, иди туда. Иди проверь что-нибудь еще. Оп.
Добре, што ў іх са слыхам драна. Ой, меня заўважылі. Заўважылі, заўважылі. Оп, ладно. Гульня ўсё ж таки дала мне поблажку невялічкую. Конорс з'еў карацей шмат рыбы тут. Это гульня, у якой брам Балдура 3 скрала ўзнагароду. Ну, не, Baldur's Gate значна на гульню года цягне. Прям не близко. Я что ж забыл, якія гульні наогул у гэтым годзе выйшлі выйдуць. Replaced выйшла. У гэтым годзе. Это проходняк. Ну, я не скажу, что гэта гульня года, але то типу файная. Ну, типу, мне падабаецца прям. Павуцінне на павуцінне, блин, гэта реально крутая система. Тут просто столькі мелкіх систем, якія типу зробленыя под гульню. Вось гэтае павуцінне на павуцінне, розныя механікі, кабзда, конечно. Яны замарочыліся. Ну, гэта один раз пагуляць. Я згодны, ну, типу, нічога такога. Яно не тое, што вы будзеце потым такі, о, вось, типу, вось у мае часы, вось, Чалавек-павук быў. Так. Это апошні, по-моему, застаўся, так? А яго не года Death Stranding 2. А яна ў гэтым годзе выйшла, не? А, летась. Ну вось я... Нешта такі, а? Добра. Это не ўсё? Это не ўсё. А, вось там засталіся яшчэ. Вось, яны заподозрылі, што кагосьці не хапаем. Гирляндочки тут свои развозил. GTA 6 в этом годе еш переносили там уже несколько разов. Я шире не вельмі сачу за GTA. Ну я прям не сачу. Мне трохи пофиг на я. Гирляндочки, поглядите, какая пригожесть висит. Они потом зауважили микстейп, особенно такая... Такие. Ра, Человек-паук, нырявший гоняющих часов. Оп. Ой. Like a robot drone, man. And a robot drone that's tracking the lizard. Awesome. That was fast. It looks like he's through there. This thing handles like a tank. Okay. This is gonna be bad. Ow. Yankee, you good? Yeah. I think this way's blocked now, though. Don't stress. Добре, недалеко. Так, добре, а гэту штуку можна падняць? Так, прымаецца. Яшчэ з-за таго, што ў якім годзе яна выйдзе, ў цэлым зразумела, у каго будзе у Game of the Year. Я шчыра думаю, што яна не вазьме гульню года. Я, ну, типу, я не ўпэўнены. Так, але нешта, ну, нешта мне подказвае, што не возьме гульню года. Залежыць ад таго, што будзе канкурэнт, типу, ведаеце, типу, таму што ніводнай якаснай гульні не выйшла ў гэтым годзе. Але ёсць шмат гульні, якія лепей. Я нічога, я не хейтер GTA, нічога такога. Але GTA, типу, не дае нічога
Слухайте, Red Dead Redemption 2 браў у гульню года ці не? Red Dead Redemption же ўзяў ці не? Хто можа сказаць мне? Просто вось я буду сачыць за логікай типу Red Dead Redemption. Типу, як адбылося з Red Dead Redemption 2, тое ж самае адбудзецца з GTA 6. Прыкладна такая мая прадказанне, але я не памятаю, што адбылося з Red Dead Redemption 2. Сабнаўтыка, кажуць, амаль не адрозніваецца ад папярэдняй часткі, трошкі болей. Ну, пакуль ранні доступ сабноцікі, ну, не ведаю, у першай сабноцікі і ў дапаўнення быў, ну, не жудасны, але, на мой погляд, суперсумны ранні доступ, у якім няма чаго рабіць. Рэальна прям няма чаго рабіць у гульні. І вельмі сумна. Я лепей гуляць у калена выйдзе. Ну, маё меркаванне. Ось, таму я пазбегаю ранняга доступу сабноцікі, типу, не, там, я просто ўпэўнены, я лепей дачакаюсь, калена выйдзе. Так, на The Game Awards 2023 правалілася ў ўсіх катэгорыях, хоць і была намінаваная. Хто канкрэтна? Але на іншых мерапрыемствах некалькі ўзнагарод узяла, у тым ліку на даволі прэстыжны DICE Awards 2024. Ты пра гэта самае, пра Чалавека-паўка, так? God of War там перамог. Ну вось типу такога мая логіка. Павук другі. Ну, ён кайфовы, але типу на раз. Ну, типу, я бы прайшоў, зрабіў усе дадатковыя квесцікі і ўсё. А, ё-моё. Выбухае, тут усё разваливаецца. Вось, але я бы тут, ну, я типу не сказаў бы, што гэта прям, гэта не гульня года, так ладно. Типу, для мяне, як для аўдыторыі ЦА, скажем так, такіх гулень, мне чмурэнна. Увогуле ніякіх прэтэнзій. Я магу дзесьці штосьці да чаго-небудзь дакалупацца, але гэта, ведаеце, ужо дакалупванне, калі табе ўжо ўсё падабаецца. Рыба. Ось. Ну і карацей так, я думаю, што з GTA 6, калі выйдзе умоўны God of War, то я бы хоць... Ну, там, конечно, спаборніцтва будзе, але папая гулені, якія абыдуць. Ну, типу, яны маглі бы выйсці. Пытанне, што проста будзе ў тым годзе. Зразумела, калі бы змагаліся ўмоўныя... Вось, напрыклад, гульню года... Слухайце, а Экспедыцыя 33, яна ўзяла гульню года, альбо не? Мне падаецца, адваліўся стрым. Зноў падзенне фэпісаў. Прям лютейшая просто. Лютейшая. Зноў дропы, так, зноў дропы, нешта робіцца. Чакаем, пакуль вернецца. Чакаем, пакуль вернецца. Так, прям дропы просто лютасна. 30 000 кадраў ужо надропана. 31 000 пайшла. Жесть, конечно. Паляцелі яшчэ, і ўсё вылятаюць далей кадры. Лютейша. І я так разумею, што гэта на баку Твіча. Што я хацеў? У нас... ну, карацей. Я нейкую думку хацеў сказаць, але дропы перабілі. Карацей, можа потым узгадаю. RDR другі толькі тэхнічныя ўзнагароды сабраў і на TGA, і на DICE. Ну вось. А пры гэтым проста GTA 6 будзе прапанаваць па сутнасці, яны будуць... Я не ведаю, што яны павінны зрабіць, каб гэта самае, каб прапанаваць штосьці адрознае таго, што яны робяць ужо гіганцкія сусветы, у якіх усё вельмі супер падрабязна, і 33 ўзяла. Вось глядзіце, калі бы змагалася GTA 6 і Экспедыцыя 33, хутчэй за ўсё GTA 6 перамагла бы, я думаю, у гэтым спаборніцтве. Вось, але я яшчэ бы падумаў, ну, типу, там была верагоднасць такая. Зноў жа, калі ну, типу, пераможа хутчэй за ўсё нейкі мастацкі твор з нейкай гісторыі. Вось такое хутчэй, на мой погляд. Калі такі будзе. Калі такога не будзе, то пераможа GTA 6. Вось, альбо хаця бы будзем мець канкурэнта, а не тое, што... Ну, гэта не дакладна. Вось што мне падабаецца ў гэтым самае. Яно, карацей, не абавязкова, што он так будзе. Вось я хотел про экспедицию поглядеть. Яшчур тут?
Опаньки. Рыба пробила потолок. Рыбка что? А, добро. Не то. А, Генки. Where the hell were you? No idea, but I've seen some things. Same, man. Let's just find this lizard dude. Cool. Yeah. Drone doesn't have a lock on him though. Регана, ти про Kingdom Come Deliverance одразу. До речі, коли би умовно РД виходила б GTA 6 і Kingdom Come Deliverance, ні, я думаю, GTA 6 би перемогла в этом. Тут нічого нема, правильно? Я тут просто так час губляю. Так, я тут час губляю. Genki, get behind me. А пощо не сталося? Gear slipped. Блін, 100% зараз вилетить. Чомусь на Hollywood Animal 48 хвилин назад нормально... А ё-моё. Я скуру скинув. Я ще раз? Гэта самае. Карацей, адзначаю Hollywood Animal, але я не ўпэўнены, што нармальна адправіліся пункты на я. Я шуртарей расце. Ходишь бургеры смажить, удачи. А божухна. Вы поглядите на Питера. Он же костюма его не бачил. New threats? The building's swarming with hunters. Any sign of Connors? Yeah. Genki's tracking him. Hey, Mr. Parker. Mr. Spider-Man, I mean. But the data's incomplete. Think I can help with that. Is that blood? Hey, wait a sec. Try dropping it in here. Onboard scanner. Вот уж одразу сканер есть. Dude, this is great data. Hang on a sec. Okay, I think I got a lock. Genki, wait, be chill. That wasn't me. Me neither. I don't even have a stomach, so... На момент перед тим, як вони улетять, я зараз хутенько проверю. Маленький хуткаліняє, ну. Я зараз хутенько проверю, мне турбує гэта вось ад Ouchpotato на Hollywood Animal закинуто. Я ждаю проверить, ці отправилась я, ну, правильно. Потому что мне падаецца, не атрымала я на своих пунктаў. Есть такая верагоднасць. Так, иду, гляджу сённяшні дзень. Hollywood Animal, не. 1008 на Ouchpotato якраз. А так, не, все нормально, просто Twitch. Хочу все Twitch нешта лухтунейку зрабіў. Снегапад? Ё-моё. Що там адбываецца? Які снегапад? Пузов, почекай. Пузовий? Що? Go! Can't lose Connors. Harry's dying, and he's the only one who can help. We won't. You take the drones, I got the jet skis. Spider-Man's here. Cool if I borrow this? Воу, пригожа. Really, really exciting. Keep it tight, man. Дорохідоро. Я, до речі, так і не глядів. Так. Разберемся з гэтымі. Пригожа вельмі гэта запусканне сябе. Давайте лодочка. А, поховує. Зрозумів, зрозумів.
back going after Connors. Now this is on you. Poison clouds. That all you got? Almost done here. Civilians are all safe. How you looking? This gunship won't quit. I'm right behind you. We'll take it down together. No time. I got you. Питер в рейте. F8 аллергиком, ну жесть. Давай. Оп, шпурнул. Пригоже, для фізики не там плаче у кудашку дик, яно і про гэта якраз таки. Про її відсутність. Набрал гуню, 4 это до вас, и вы до нас. Лепи до нас, потому что коты. А ё-моё. Шей. Не? Отшпися. Last train home. 100% не код. Не, ну в сенсі, що більш часто тоді буде. На Last Train Home отправляется 500, дякую велике. Ну, аллигаторы это расплодили, блин. Я не зауважили, куди він подівся, так? It's good, Pete. I saved the tracker. Let's go, man, before he gets too far. No. He's mine. Что с тобой? He's got big teeth. Усё. So do I. О, Питер ляснулся, карате чат. He's not normally like that, right? Анимация реворда отвалилась, а? No. Ну, гэта Twitch нешта сёння варыяце. Бо я ведаю, што хутчэй за ўсё алёрты поўнасцю. Вось трэба аднавіць старонку з алёртамі, тады яно будзе працаваць хутчэй за ўсё. Але гэта Twitch сёння варыяце, прям варыяце. Галоўны квест вядзе, да, зараз тут размовы будуць. І сусед яшчэ прачнуўся, таму раз ён прачнуўся, нам сам раз якраз такі скончваць. I'm sure he was just trying to help. Sometimes it's just easier to do things myself. Hey, that's not fair, Pete. We're a team. We just really need Connors right now. For Harry. Okay. Let me know when you find him. Пітер карацее вар'яцее. Зусім ляснуўся. Можа крычыць на людзей. Так. Добренько. І бачу, што на Last Train Home прыляцела. Адзінае, што Twitch мне зноў паказвае, што тыпу яна не была прынята ўзнагарода, але я бачу, што... ну бета-тэсты, дакладна, я ж забыў. Гэта самае. Я бачу, што прыляцела нармальна на гульню, ўсё парадку, мой бот працуе, а вось Twitch нешта хварэе. Вось, таму будзем скончваць. Мы заўтра будзем працягваем пагоню за нашым доктарам Яшчуркай, таму што якраз такі тут у нас самы сюжэт папёр. Вось, трэба разабрацца.
Але на гэтым я вас пакідаю, я вас буду перадаваць далей. Перадам я вас... А, Джей Джей. Што там? Пачалося. Хто у нас ёсць? У нас ёсць Тодді ў Pass of Exile, Руді ў Ancestors Legacy. Што у нас яшчэ ёсць? Гэта ўсё падаецца? Ну, радыёголас заўсёды даступна. Я думаю, у Тодді там ёсць дропцы. Я вас закінуў на дропсы Pass of Exile, чым бы не. Таму што я рэдка бачу Тодді днём, і магчымасць рэйда да яго гэта такая рэдкая магчымасць. Ляцім да яго. Жадаю вам добрага дня, добрага дня, жадаю вам добра папрацаваць, калі вы працуеце, калі вы адпачываеце, добра вам адпачыць. І там яшчэ алігатар у возеры у нас. Улятаем. Добрага вам дня. Да пабачэння. Побачымся завтра. Except they know what mistakes not to make next time. Call me cynical, but I'd rather be cynical and safe than naive and deceased. It's okay to admit that some people are just bad.